Прывітанне, даражэнькія. Сёння у нас незвычайны выпуск. Гэта будзе запіс майго выступу для адной буйной айцішнай кампаніі, дзе я распавядаў больш чым на 100 чалавек, што было вельмі прыемна. Яшчэ больш прыемна было, што па-беларуску я распавядаў пра тое, што зараз адбываецца ў праграмаванні і штучным інтэлекце, якія бываюць падыходы, мінімальна тэорыі, як усё пачыналася, у якім стане зараз праграмаванне са штучным інтэлектам. Таксама я паказваў на прыкладах, як усё гэта працуе. Гэта базавыя прыклады без глыбокага пранікнення ў тэму, але ўсё ж такі вось за гэтыя 2 гадзіны вы пазнаёміцеся з усім тым аб'ёмам ведаў, якія за апошнія 3 гады ў праграмаванні у пары са штучным інтэлектам з'явіліся. Таму вам прыемнага прагляду, з вас падабайка, каментар. Ну і адразу кажу, відос занадта тэхнічны, ён разлічаны на праграмістаў і на айцішнікаў, якія ўжо ўмеюць праграмаваць. Але калі вам проста цікава, што ў нас у праграмаванні адбываецца, я думаю, вам таксама цікава будзе. У канцы, дарэчы, крышачку яшчэ пагаворым пра бяспеку менавіта ў праграмаванні са штучным інтэлектам. Вось такі незвычайны відос. Дзякуй кампаніі, якая запрасіла мяне выступіць. Асаблівае дзякуй за тое, асобнае вялікае дзякуй за тое, што гэта было па-беларуску. Я разлічваў, што прыйдзе чалавек 20. Прыйшло ў піку 120 чалавек. 120 чалавек слухалі пра праграмаванне са штучным інтэлектам на беларускай мове. Хай пасля гэтага хоць хто-нибудь мне скажа, што па-беларуску нельга працаваць, па-беларуску нельга выкладаць і па-беларуску нельга размаўляць. Гэта наша мова, на якой можна і пра шаі ў праграмаванні паразмаўляць. Всё, не затрымліваю, прыемнага прагляду і карыстайцеся тайм-кодамі, як што. Пабачымся, дарэчы, хутка ў новых выпусках. Сёння я вам буду распавядаць пра базы праграмавання са штучным інтэлектам. Яшчэ 2 гады таму гэтыя базы маглі б змясціцца ў 3 слайды, можа нават, 3 гады таму у адзін сказ, Tab Completions, пра які мы сёння таксама пагаворым. Але ў 26-м годзе базы праграмавання са штучным інтэлектам ўжо выкладаюцца ва універсітэтах, па іх ужо ёсць шматлікія курсы, і ў тым ліку я займаюся тым, што навучаю людзей праграмаваць са штучным інтэлектам, таму сённяшні мой выступ будзе, на гадзінкі, можа быць, 1,5-2, але гэта будуць такія прям базы, без паглыбленняў. Каб паглыбіцца, вам трэба будзе потым пасля выступу правесці нейкі час самастойна ў рэсёрчах і ў спробах выкарыстання тых падыходаў, тых інструментаў, пра якія мы сёння пагаворым. Наперад тым, каб як пайсці па тэме, давайце крыху пазнаёмімся, не ўсе, напэўна, мяне ведаюць. Мяне клічуць Алексеем Картыннікам, у мяне ёсць сайт itbeard.com, усе спасылкі на мае нейкія там праекты вы зможаце знайсці на гэтым сайце. Я даўно ў праграмаванні з 12-го года. Я бачу, што на сазвоне ёсць людзі, якія ўдвая больш ужо ў праграмаванні, але тым не менш праграмую. Бэкэнд распрацоўшчык, вось у такіх кампаніях я працаваў. Прыкладна з 23-го года я не займаюся камерцыйнай распрацоўкай, займаюся тым, што навучаю працаваць са штучным інтэлектам і людзей праграмістаў. Таксама раблю контент вакол гэтага. На сённяшні момант моя асноўная праца гэта менавіта навучанне праграмістаў працы са штучным інтэлектам. Акрамя штучнага інтэлекту і праграмавання я раблю шмат тэхнічнага контенту. Гэта мои 4 асноўных каналы. На кожны з іх на Ютубе я вам раю падпісацца. На кожным з іх выходзіць контент датычны штучнага інтэлекту і праграмавання. Каласы па сярпом шаі — гэта беларускамоўны падкаст, які выходзіць раз на 2 тыдні пра навіны штучнага інтэлекту. Падкаст на Вайбе — гэта расійскамоўны падкаст пра навіны штучнага інтэлекту з добрым такім націскам на праграмаванне і на тэхнічную частку. Цёмны лёс — гэта інтэрв'ю на беларускай мове з беларусамі пра тое, чым яны займаюцца, і там часцяком бываюць у мяне тэхнары, якія таксама распавядаюць пра праграмаванне, пра штучны інтэлект. І «IT Барада» — гэта канал, дзе я на расійскай мове беру інтэрв'ю у цікавых айцішнікаў. Айцішка сёння без штучнага інтэлекту не абыходзіцца, таму там кожнае інтэрв'ю апошнія 2 гады таксама пра штучны інтэлект у праграмаванні. Будзе вам карысна. Падпісвайцеся. І асноўная моя праца, як я казаў, з 23-го года у тым, што я навучаю праграмістаў працаваць са штучным інтэлектам, гэта адбываецца не ў межах нейкай кампаніі ці універсітэту, хаця і такі досвед у мяне маецца. Я раблю кам'юніці адукацыю, прабачце. Гэта Telegram-based суполка на 800, часамі 900 чалавек,
дзе людзі штомесяц плоцяць грошыкі, каб атрымліваць доступ да контенту, да двухтыднёвых сазвонаў, да апошніх навінаў, ну і просто усе мы там разам абменьваемся досведам, і таксама я там мадэрую камунікацыю, вырабляю контент, запрашаю экспертаў для таго, каб гэтыя эксперты дзеліліся сваім досведам. Гэта ўсё называецца эвалюцыя кода, суполка эвалюцыя кода. Вось моя асноўная праца, асноўнае месца, дзе я працую як праграміст, як настаўнік праграмавання са штучным інтэлектам, можна так сказаць. Пачнем з тэорыі, таму што без тэорыі складана будзе нам на одну хвалю наладзіцца. Нас 100 чалавек, шчыра кажу. Дзякую, дарэчы, каждаму, хто падключыўся. Я шчыра думаў, што будзе нашмат меней людзей. Так як нас 100 чалавек, то нам трэба ўсё ж таки наладзіцца на одну хвалю, бо незразумела, хто ў якой ступені са штучным інтэлектам на сённяшні момант працуе. Плюс у нас не толькі тут праграмісты сабраліся, але і людзі з іншых кірункаў у айцішцы. Таму давайте крыху тэорыі накінем. Па-першае, штучны інтэлект уключае ў сябе слова інтэлект, што гэта такое? Ну, ось я выпісаў вызначэнне, якое часцяком у школе даюць дзецям. Чаму ў школе дзецям? Не таму, што мы тут з вами ўсе нейкія дзеці в сэнсе яшчэ недаадукаваныя, а просто гэта даволі зразумелае вызначэнне інтэлекту. Это здольнасць жывога арганізма, разумець складаныя сітуацыі, вучыцца з досведу, і вучыцца гэты досвед ужываць для планавання, для вырашання праблем і для адаптацыі. Так вось, з інтэлектам ёсць такая праблемка, што вызначэнне для гэтага слова дае бадай што кожны навуковец, кожны псіхолог, кожны філосаф, і у кожнага свае вызначэнні. Але плюс-мінус большасць сходзіцца ўсё ж такі ў тым, што гэта ўласцівасць менавіта жывога, звязаная на адаптацыю і абучэнне. Адаптацыю да новых умоў. І таму, што адказаць, што такое штучны інтэлект, ну, я б сказаў, што немагчыма, ёсць розныя тлумачэнні. Тут я выпісаў прыблізна тое тлумачэнне, якое пасуе больш для мяне. Гэта штучны інтэлект на сённяшні момант, гэта ансамбль сістэм, ансамбль праграм, якія атрымліваюцца праз спалучэнне мадэляў, праз спалучэнне дадатковых праграм. Гэтыя мадэлі навучаюцца на велізарным масыве даных, і савакупнасць гэтых усіх праграм могуць знаходзіць заканамернасці ў даных. Пісаць тэксты, распазнаваць твары, перакладаць, раіць, камунікаваць і гэтак далей. То бок тутака, калі паглядзець на вось гэтае вызначэнне, у штучнага інтэлекту няма жывога, няма пакуль што адаптацыі, ёсць вучыцца, навучанне на дадзеных. Але прынамсі, працэс навучання так званага штучнага інтэлекту вельмі моцна на сённяшні момант адрозніваецца ад нашага інтэлекту навучання. Мы з вами расцем па 10-20 гадоў, вучымся, і потым можам пабачыць мем і за долі секунды з мінімальнай колькасцю інфармацыі цяпер, тутака, вырашыць, што гэты мем азначае. У той жа момант для штучнага інтэлекту затрачваюцца мільёны, а то і сотні мільёнаў даляраў, месяцы навучання, не дзесяцігоддзя, і потым гэты штучны інтэлект, затрачваючы хвіліну і шмат вылічальных магутнасцяў, кажа нам сэнс гэтага мема, гэтага відарыса, які мы даслалі, і хутчэй за ўсё ён гэты сэнс вызначыць нашмат горш, чым мы. Таму працэс навучання ў нас розны, і працэс апрацоўкі дадзеных у нас таксама розны. Што таксама важна разумець пра сённяшні штучны інтэлект, тое, што ў яго няма самасвядомасці, няма эмоцый, няма жыццёвага досведу. Ну, прынамсі, яшчэ ні адзін навуковец не смог даказаць гэтага. Хтосьці з вас падумае, чаму я кажу, што навукоўцы гэта даказваюць. Ну, нібыта гэта ж факт нейкі, але гэта не факт. Штучны інтэлект, як і далі вам скажу, што штучны інтэлект гэта нейрасеткі, гэта мадэлі, гэта у нас зараз сінонімы, то ўсе гэтыя штукі настолькі складаныя, што па іх літаральна пішуцца працы, і кампаніі шматлікія намагаюцца знайсці нейкія рэчы, ну, хай не самасвядомасць, але падобныя да гэтага, эмерджэнтныя так званыя паводзіны ў гэтых сетках. І ў іх гэта атрымліваецца, таму што гэтыя сеткі вельмі складаныя па сваёй структурнай складанасці. Сучасныя нейрасеткі, якія мы выкарыстоўваем, толькі на некалькі
на некалькі парядкаў даюць фору, наш мозг дае фору гэтым сеткам, то бок там літаральна яшчэ на сотачку у сотачку разоў больш параметраў, і нейрасеткі будуць прыкладна такія ж складаныя, як наш мозг, калі гэта можна параўноўваць, бо параўнанні гэта ўсе даволі хісткія, але сучасныя навукоўцы параўноўваюць вось колькасць параметраў у нейрасетках з колькасцю сінапсаў у нашай галаве і сувязяў. Неяк так. І там ужо лікі ідуць на трыльёны. Вось настолькі складаны ў нас штучны інтэлект. Нейкія такія рэчы з трыльёнамі параметраў, з трыльёнамі лічбачак. Але пра што гэта ўсё? Пра тое, што не ведаем мы, што такое інтэлект, як чалавецтва, намагаемся даць вызначэнне штучнаму інтэлекту, і таксама мы не зможам гэта зрабіць. Кожны сваё разумее. Я вам сёння кажу, што штучны інтэлект — гэта праграма, якая можа з розным тыпам дадзеных працаваць, аналізаваць гэтыя дадзеныя і рабіць нейкую працу, якую раней рабіў чалавек, а сёння гэта могуць рабіць гэты ансамблі праграм. Мы з вами сёння будзем разглядаць, напрыклад, праграму «Курсор». Я даволі шмат працую з гэтай праграмай. Можна сказаць, што у праграмаванні «Курсор» гэта найбліжэйшае, што можна назваць штучным інтэлектам праграміста. Калі казаць пра больш абшырныя праграмы, то ўсім нам вядомы ChatGPT. Гэта, напэўна, самае бліжэйшае, што ёсць са штучнага інтэлекту. ChatGPT ён можа навучацца, хай не па нашым жаданні, ён можа вырашаць інтэлектуальныя задачы, ён нават зараз можа рабіць за нас працу праз дадатковыя усялякія інструменты. І працуе з рознымі тыпамі дадзеных. На сённяшні момант нейрасеткі працуюць не толькі з тэкстам, яны натыўна працуюць і з відэа, і з аўдыё, з выявамі, з аўдыё, з відэа, але не заўсёды. Для іх гэта ўсё адно вымярэнне. Гэта у так званым latent space, у іх уяўленні вектарным усе гэтыя дадзеныя выглядаюць прыкладна аднолькава. Вось, такая штука з тэорыяй. Як я і казаў, штучны інтэлект гэта, і вы, напэўна, ведаеце, гэта маркетынгавы тэрмін, які ўкараніўся гадоў, можа, 10 таму, і дагэтуль ён не вельмі падабаецца тэхнарам, людзям, якія працуюць з нейрасеткамі, якія распрацоўваюць іх, таму што, фактычна ўсё, у чым ёсць нейрасетка, гэта маркетолагі называюць штучным інтэлектам. Але насамрэч, гэта вельмі хістка, таму што нейрасетка можа быць убудаваная, напрыклад, у камеру, каб дэтэкціраваць проста ў звычайную камеру назірання на вуліцы за жывёламі, каб дэтэктаваць рух жывёл. Ці можна сказаць, што гэтая камера са штучным інтэлектам? Напэўна, не. Яна проста дэтэктуе жывёл, і яна больш нічога не робіць, яна не адаптуецца, яна не можа з вамі паразмаўляць, але маркетолагі кажуць, што ў гэтай камеры ёсць штучны інтэлект. Таму, звычайна, і я, і ўсе людзі, якія працуюць з гэтымі ўсімі інструментамі штучна-інтэлектуальнымі, мы кажам, што гэта інструменты нейрасеткавыя, якія выкарыстоўваюць у сябе пад капотам мадэлі. Мадэлі — гэта фізычнае ўвасабленне нейрасетак. Гэта файлы з лічбачкамі, з вагамі. Заўсёды цікава мне было разбірацца ў тым, як мы прыйшлі да таго ці іншага прадмету, высновы, галіны. Вось як мы прыйшлі да нейрасетак. Гэта даволі цікава, таму што гісторыя развіцця нейрасетак, вось для шырокай публікі яна пачалася 4 гады таму, як выйшаў GPT-3. ChatGPT-3, дакладней мадэль GPT-3, яна была ўбудавана ў ChatGPT, які стаў даступны ўсім. Гэта было, калі я не памыляюся, ці то 3, ці то 4 гады таму. І вось людзі падумалі, што менавіта тады гэтыя нейрасеткі і штучны інтэлект з'явіліся ў свеце. Але гісторыя паказвае, што развіццё нейрасетак пачалося аж у 9 стагоддзі. Мне падабаецца так думаць, таму што калі казаць пра нейрасеткі, то можна сказаць, што гэта пэўнае адлюстраванне алгарытмаў. Нейрасеткі, яны алгарытмічныя. Яны проста вельмі складаныя самі па сабе. І алгарытм апрацоўкі дадзеных у нейрасетак за кошт іх структурнай складанасці, за кошт таго, што там усё ж такі ёсць псеўдаверагоднасць убудаваная наўмысна, то складана адсачыць гэты алгарытм. Гэта вельмі доўга. І адсачыць, як там адказвае ChatGPT, напэўна, усе матэматыкі ўсяго свету на сённяшні момант не здолеюць за іх жыццё, таму што гэта проста трыльёнаў аперацый. Але ўсё роўна гэта алгарытм. І да нейрасетак мы прыйшлі праз тое, што спачатку у нас з'явіліся алгарытмы. Дык вось алгарытмы з'явіліся дзякуючы гэтаму дзядзьку, гэта Аль-Харэзмі,
людзі з Узбекістану, якія, можа, нас хтосьці слухае адтуль, зараз абрадуюцца, бо ён жыў у сучасным Узбекістане. Чалавек, які быў навукоўцам выдатным, і у гонар яго прозвішча, напэўна, гэта прозвішча Аль-Харэзмі. Ну, гэта літаральна з Харэзма. Харэзма — это мясцовасць, але яго звалі Аль-Харэзмі, і алгарытмы называюцца ў гонар гэтага чалавека. Таксама, калі я не памыляюся, алгебру ён таксама пачаў першым рабіць. Вось з'яўляюцца алгарытмы, з'яўляецца алгебра, пачынае распрацоўвацца матэматыка, якая па выніку дае нам падставу для стварэння праграмавання. Бо все мы добра ведаем, што праграмаванне — гэта фармалізацыя алгарытмаў, якія выконваюцца машынамі. Першая праграмістка Ада Лаўлэйс, нават першы праграміст у свеце, шмат хто так лічыць, гэта Ада Лаўлэйс, гэта дачка знакамітага лорда Байрона. Яна яшчэ тады, калі не было ніякіх камп'ютараў, напісала першы праграмны код, які, дарэчы, я вось не памятаю, ці запусціўся пры яе жыцці, ці не, напэўна, пры яе жыцці запусціўся, але яна яго не запускала. Справа ў тым, што да яе прыйшоў даволі выдатны інжынер, які захацеў пабудаваць первую вылічальную машыну, якая павінна была працаваць па пэўным алгарытме, і ён прапанаваў ёй напісаць гэты алгарытм. Яна яго напісала, а машына так і не была на той момант пабудавана, бо не хапала тады нам тэхналагічнага досведу, каб будаваць такія машыны. Это 19 стагоддзя. Потым праграмаванне і алгарытмы атрымліваюць даволі хуткі прырост, даволі такі моцны буст падчас Другой сусветнай вайны. Хтосьці з вас, напэўна, чуў пра гісторыю з шыфрамі немцаў, так званая машына Энігма, бомба, машына, якая ўзарвала гэты алгарытм, бомба Энігма, яна, напэўна, называлася, не памятаю. Карацей, чаму гэта важна? Таму што калі рабілі дэшыфратар для нямецкіх кадоў, яго рабіў у тым ліку Алан Тьюрінг, вельмі выдатны і файны матэматык з даволі цяжкім лёсам. Ён залажыў першую архітэктуру сучасных нашых вылічальных сістэм, сучасных камп'ютараў, потым гэтую архітэктуру дапрацаваў фон Нейман, пра якога, напэўна, ўжо шмат хто з вас чуў, і з'явілася архітэктура фон Неймана, якая дагэтуль выкарыстоўваецца ў большасці вылічальных прылад у нашых камп'ютарах, у нашых тэлефонах. Архітэктура, якая, калі проста казаць, сутнасць яе ў тым, што працэсар, апрацоўка дадзеных і захаванне гэтых дадзеных знаходзяцца ў розных месцах. Гэта, на той момант, калі архітэктура гэта рабілася, гэта было цалкам класна, але на сённяшні момант, чаму гэта важна? На сённяшні момант нас гэта крышачку, нам гэта замінае, нас гэта запавольвае, бо мы хочам, каб і апрацоўка дадзеных, і захоўванне гэтых дадзеных было ў адным месцы, каб мы не марнавалі час на перасылку гэтых дадзеных. З аператыўнай памяці ў працэсар, з кэшаў разнастайных у працэсар, з чаго заўгодна. Гэта вельмі важна ў працэсе працы з нейрасеткамі, таму што нейрасетка падчас працы проста запампоўвае, заладоўвае ўсе свае вагі. Гэта гігабайта, нават ужо і тэрабайта інфармацыі проста ў памяць, ці ў відэапамяць, ці ў аператыўную памяць, у каго як атрымліваецца, кэшаў у нас такіх няма вялікіх, і потым працоўваецца працэсарам. Праз тое, што шмат дадзеных мы туды-сюды ганяем, гэта не вельмі аптымальна. Ось. Але я пра што? Пра тое, што праграмаванне ось тады пачало развівацца, з'явілася архітэктура фон Неймана, прыкладна ў той жа час ужо пачынае распрацоўвацца тэорыя першых нейрасетак, але запусціць гэтыя нейрасеткі мы не можам, таму што у нас няма вылічальных магутнасцяў, тэорыя ёсць, вылічальных магутнасцяў няма і дадзеных няма. Навукоўцы разумеюць, што каб гэтыя сеткі працавалі, трэба дадзеныя, а дадзеныя адкуль браць? Інтэрнэту тады нават не ведалі, што ён з'явіцца. І потым з цягам часу з'яўляецца 3 новых галіны. Напэўна, у нас тут хтосьці нават з гэтых галін ёсць. Data Science, Machine Learning і Deep Learning. Гэта ўжо непасрэдна тыя галіны ў праграмаванні, якія вывучаюць, як вы ведаеце, не вывучаюць, а працуюць з нейрасеткамі. У прыватнасці, Deep Learning працуе толькі з нейрасеткамі, Machine Learning працуе цалкам і з алгарытмамі, не з нейрасеткамі, якія дазваляюць апрацоўваць вялікія дадзеныя.
і просто дадзеныя. Ну і дата сайенс, навука аб дадзеных, гэта падрыхтоўка дадзеных для таго, каб іх потым можна было выкарыстоўваць у алгарытмах, у нейрасетках і ўсё такое. Гэтыя галіны, яны з'яўляюцца дастаткова даўно насамрэч, але ў праграмаванне класычнае яны ўваходзяць, так моцна, прыкладна гадоў нават не 15, можа 10, я баюся памыліцца, але падаецца, што вось пік ML дата діп-лёрнінга адбыўся недзе 10 гадоў таму, то бок даволі свежыя галіны. Ну і пікам для навуковай супольнасці таго, што нейрасеткі з'яўляюцца ўжо нечым класным, файным і практычным, а не просто тэорыя непатрэбнай, становіцца прэмія Алана Тьюрінга, якую атрымалі вось гэтыя 3 дзядзькі: Йошуа Бенджо, Джефрі Хінтон і Ян Лікун. І гэтыя 3 мужчыны лічацца бацькамі штучнага інтэлекту. Прыватнасці, кожны з іх на сённяшні момант штосьці сваё робіць. Йошуа Бенджо шмат робіць зараз адукацыі вакол штучнага інтэлекту. Джефрі Хінтон атрымаў Нобелеўскую прэмію за нейрасеткі ў 24 годзе, калі я не памыляюся. А Ян Лікун зараз развівае кластер еўрапейскі з нейрасеткамі, бо ў нас у Еўропе тут не ўсё так добра, але пра гэта мы яшчэ пагаворым. Вось. Ну і прыкладна так развівалася ўсё вакол штучнага інтэлекту. Былі алгарытмы, развіваліся, потым вялікая колькасць дадзеных, алгарытмы не падыходзяць, алгарытмы трэба перапісваць, трэба нешта новае, бах, мы алгарытмы пераводзім у дадзеныя. Нейрасеткі у сабе утрымліваюць алгарытмы, якія утрымліваюцца ў увагах, можна так казаць па-простаму. Всё, на гэтым, напэўна, з тэорыяй я дакладна скончу. Яшчэ раз падкрэсліваю, што я тут дастаткова хуценька бегу, тут кожны слайд можна па гадзіне, па 2 распісваць, можна гэта рабіць больш навукова, больш дакладна. Зразумела, тут ёсць нейкія хібы і недакладнасці. Просто разумееце, што нас тут шмат і хочацца, каб усе плюс-мінус разумелі, што адбываецца, чтоб усе разумелі, пра што я кажу. Давайте цяпер пераходзіць да ўжо сучаснага свету, больш да практычнага свету. Што мы сёння маем са штучна-інтэлектуальных, скажем так, сістэм. У нас ёсць шэраг кампаній, якія робяць мадэлі, якія робяць нейрасеткі, скажем так, сучасныя нейрасеткі, і гэтых кампаній не шмат. Гэта і лабараторыі, яны себе так называюць. Я б сказаў, што гэта ўжо карпорацыі, якія грошы хочуць зарабляць. Але давайте пройдемся па гэтым кампаніям. Значыцца, тут трэба адзначыць, якія краіны наогул зараз удзельнічаюць у гонцы вакол штучнага інтэлекту. І што гэта за гонка? Гэта гонка на стварэнне лепшых мадэляў. Усе кампаніі імкнуцца рабіць... Дзякую, дарэчы, за ріск. Усе імкнуцца рабіць як мага больш магутныя нейрасеткі. Вы ўжо чулі, што ў нас тут яшчэ грошы шмат у гэта ўкладаецца. Гэта бурбалка, якая можа калісьці лопне, а можа не лопне. Але мэта ў ўсіх гэтых кампаній якая? Мэта ў іх стварыць так званы AGI, Artificial General Intelligence. А яшчэ лепей ACI, Artificial Superintelligence. Што гэта такое, чым гэта адрозніваецца ад штучнага інтэлекту? AGI — гэта сістэма, якая зможа замяніць чалавека ў любых яго дзеяннях. І мы кажам у любых, літаральна ў любых. То бок не толькі у тым, што чалавек робіць у камп'ютары, таму што ў сучаснага шаі няма эмбэдзмента, няма цела, але і тое, што чалавек робіць там у полі ці ў лесе. Дзякуючы роботам. Роботатэхніка апошнія 3 гады таксама атрымлівае вельмі моцна прасоўваецца наперад. Зараз можна ўжо антрапаморфных роботаў з Китая замаўляць за 6-20 тысяч $, праграмаваць іх, і яны будуць усялякія розныя цікавыя рэчы рабіць. Дык вось, гэта пра што? Гэта пра тое, што ўсе кампаніі намагаюцца зрабіць гэта AGI. Чаму? Таму што, заменяць людзей, будуць мець шмат грошай. Шмат грошай ім прынясуць, усе кампаніі хочуць жа нас замяніць, хочуць плаціць менш нам, і дакладней нам не плаціць, а плаціць вось толькі гэтым сістэмам і эканоміць грошыкі. Таму ўсе імкнуцца да AGI. Што гэта азначае для кампаніі, якія вырабляюць мадэлі? Гэта азначае, што яны не проста хочуць зрабіць лепшыя мадэлі, лепшыя сервісы, а гэта азначае, што яны намагаюцца зрабіць сервісы, якія самі сябе будуць паляпшаць. Гэта, дарэчы, вось такая ідэя фікс.
у кампаній распрацоўшчыкаў штучнага інтэлекту зрабіць мадэль, якая будзе сама сябе дапісваць. І гэта вельмі блізка для нашай сённяшняй лекцыі. Две асноўныя ўласцівасці павінны з'явіцца ў мадэлі вось будучыні, якая проста дасць усім добрага дрыну. Па-першае, яна павінна ўмець праграмаваць, і на сённяшні момант мадэлі ўжо даволі недрэнна ўмеюць праграмаваць, але ўсё яшчэ чалавек тут патрэбен як менеджер. Вы гэта сёння пабачыце. Другое, гэтыя мадэлі, гэтыя нейрасеткі павінны быць навукоўцамі добрымі, каб распрацоўваць навуковую базу, каб паляпшаць сябе. Вось як яны навучацца праграмаваць самастойна і самастойна сябе паляпшаць з пункту гледжання навукі, а гэта ў асноўным матэматыка, то тады можна сказаць, што вось дасягнецца гэты AGI. І кампаніі працуюць над такімі сеткамі. Іх галоўная задача зрабіць навукоўца, навукоўца, які потым яшчэ сябе запраграмуе. Таму тое, што мадэлі сёння добра праграмуюць і па розных, дарэчы, па розных апытанках штучны інтэлект на сённяшні момант больш за ўсё паўплываў менавіта на праграмаванне. Ні на мастакоў, ні на тэхнапісцаў. Ну ладно, тэхнапісцаў можа ў большай меры, але ўсё ж такі з такіх грунтоўных сфераў больш за ўсё штучны інтэлект уплывае на праграмаванне. Больш за ўсё тут у нас аўтаматызацыя, замены ўсяго астатняга. І гэта не праз тое, што кампаніі хочуць замяніць менавіта праграмістаў, а праз тое, што проста пабочны эфект. Яны робяць нейрасеткі, якія павінны ўмець знаходзіць новыя дадзеныя, быць навукоўцамі і потым сябе перапраграмаваць. Вось, адна з двух галоўных мэтаў — гэта праграмаванне. Таму ўсе гэтыя сервісы, яны, хочам мы ці не хочам таго, яны будуць добра праграмаваць, яны будуць все лепей і лепей рабіць гэта ў будучыні. На сённяшні момант існуе ў нас 3 краіны. Нават не краіны, а 3 рэгіёны, якія са штучным інтэлектам штосьці могуць рабіць, бо штучны інтэлект — гэта вельмі дорага. Гэта ЗША, гэта Кітай, у іх супрацьстаянне моцна ідзе, хтосьці параўноўвае гэта з новай халоднай вайною. І зусім крышачку, але ўсё ж такі туды ўваходзіць Еўропа. Я б сказаў, што Еўропа туды ўваходзіць больш гістарычны як сапарцёр, не як сапарцёр, а як грунт і база, бо ў Еўропе мы ведаем, кампаніі SML вырабляюцца станкі, на якіх потым TSMC і іншыя кампаніі вырабляюць чыпы, а для таго, каб штучны інтэлект працаваў, нам патрэбныя чыпы. Таму нібыта ў Еўропы ёсць козыры, але вось моцнага штучнага інтэлекту ў Еўропе ніхто пакуль што не вырабляе. Адная надзея вось на тога дзядзьку, пра якога я вам казаў, Ян Лекун. Ось, ён быў галоўным па штучным інтэлекце ў Фейсбуку доўгі час, а ў канцы мінулого году сышоў адтуль, павярнуўся да сябе ва Францыю, зараз ва Францыі робіць стартап пераасэнсоўвання штучнага інтэлекту, новая архітэктура. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Давайте адразу пра Еўропу скажу, бо пра Еўропу я не буду пра вендары еўрапейскія казаць, іх тут амаль што не мае. Скажу толькі, што ў Еўропе вось ёсць ASML кампанія, якая з'яўляецца галоўнай у будаўніцтве паскаральнікаў. Таксама тут ёсць кампанія Hugging Face. На сённяшні момант гэта не адзіная, але буйнейшы рэпазіторый усіх датасетаў, усіх мадэляў open-sourceных, якія існуюць. Вот такі GitHub, можна сказаць, для deep learning інжынераў, цалкам для тых людзей, якія цікавяцца тым, як навучаць нейрасеткі. І ёсць у нас кампанія, яе можна назваць вендарам мадэляў, гэта Mistral. Гэта, напэўна, адзіная з больш-менш прыстойных, дастойных кампаній у Еўропе, якія вырабляюць свае мадэлі, але мадэлі іх значна менш магутныя, чым тыя мадэлі, якія робяцца ў ЗША і ў Кітаі. Пры гэтым у Еўропе, я кажу у нас у Еўропе, бо я жыву зараз у Польшчы, я разумею, што не ўсе Еўропе, там часамі буду так казаць. У Еўропе пры гэтым ёсць заканадаўства, якое самае жорсткае заканадаўства датычнае штучнага інтэлекту. Яно базуецца на дакуменце пад назвай AI Act, і яно забараняючае, можна так сказаць. То бок, праз гэтае заканадаўства ў Еўропу новыя сервісы трапляюць далёка не адразу, новыя мадэлі таксама трапляюць не адразу, бо трэба прайсці шмат бюракратыі, шмат усяго, каб гэтыя сервісы былі дазваленыя для выкарыстання ў Еўропе.
з аднаго боку гэта дрэнна, з іншага боку гэта добра, таму што там у гэтым заканадаўстве вялікі націск робіцца на этычнасць дадзеных, якія выкарыстоўваліся пры навучанні, цалкам на этычнасці сэрвісаў. Але я пра што? Я пра тое, што Mistral, вось гэтая кампанія, адзіны вендар еўрапейскі, які робіць не самыя лепшыя мадэлі, але Mistral робіць і мадэлі, і сэрвісы вакол гэтых мадэляў цалкам празрыстыя для AI-акту. Таму, калі мы жывем у Еўропе, нам хочацца нечага са штучным інтэлектам, што дакладна будзе працаваць і што потым не загнецца, што не закрыюць, то мы выкарыстоўваем сэрвісы ад кампаніі Mistral. Ну і пакуль што яны такія манапалісты. Як казаць за... Што мне там далі, дарэчы? Ага. Калі казаць за США і за Кітай, то давайте з США пачнем, таму што США зараз робіць самыя лепшыя мадэлі. Там 3 кампаніі. 4 нават. 4 кампаніі асноўных. Адну з іх вы ведаеце. Вітаю вас. Напэўна, все з іх вы ведаеце, але самае галоўнае гэта OpenAI, гэта галоўная лабараторыя ў свеце па стварэнню штучнага інтэлекту. З'явілася на, калі я правільна памятаю, у 16 годзе. Доўгі час яны збіралі дадзеныя, яны літаральна пылесосілі весь інтэрнэт, у іх працавалі людзі, навукоўцы, якія стаялі ў вытокаў стварэння сучасных архітэктур нейрасетак, і ў выніку праз некалькі гадоў яны паказалі сваю першую мадэль GPT Nano, напэўна, гэта было. Ну, карацей, яны пачалі рабіць першыя мадэлі, якія ўразілі ўвесь свет. Гэта мадэлі сямейства GPT. На сённяшні момант OpenAI з'яўляецца заканадатарам моды і самых магутных мадэляў, можна так сказаць. Як толькі штосьці ў іншых кампаній выходзіць магутнае, OpenAI адразу выкладвае свой адказ. У іх там у закрамах ёсць ужо некалькі мадэляў наперад, каб канкураваць на рынку. Таму за OpenAI мы сочым, за іх сервісамі, за іх мадэлямі, за ўсім мы сочым, таму што яны, літаральна першыя па якасці працы гэтых мадэляў, калі казаць у шырокім спектры. Другая кампанія, на якую варта звярнуць увагу, гэта кампанія Anthropic. Гэта таксама новая кампанія, яна з'явілася акурат пасля OpenAI. Частка супрацоўнікаў звольніліся з кампаніі OpenAI у свой час, таму што ім не спадабалася, як OpenAI працуе з бяспекай і што, маўляў, не дастаткова бяспечна яна навучае свае мадэлі і цалкам не задумляецца аб тым, што можа стацца са светам, калі там з'явіцца моцны штучны інтэлект. Ось, яны зышлі з кампаніі, зрабілі сваю кампанію, называецца гэта кампанія Anthropic. На сённяшні момант гэта другая, ці можа яны падзяляюць першае месца за OpenAI, лабараторыя штучнага інтэлекту, яны вырабляюць мадэлі пад назвай Claude. Семейства мадэляў Anthropic называецца Claude. Вельмі магутныя мадэлі. Напэўна, на сённяшні момант яны вырабляюць самую магутную мадэль для праграмавання. Таксама далей паговорым. Трэцяя кампанія, якая вырабляе мадэлі на ўзроўні першых двух, але яна была ў стане даганяючай вельмі доўга, нават над ёю рагаталі яшчэ 2 гады таму, таму што яе была спроба зрабіць мадэль, канкуруючую з OpenAI, і вельмі недарэчная спроба з мадэллю BART, кампанія Google. І першы такі старычок, які, трэба сказаць, даволі файна на сённяшні момант паказвае сябе ў сферы шаі. З усіх старых кампаній, напэўна, толькі ў Гугла атрымалася стаць у першай крыніц, стаць на самым пачатку, рабіць свае крутыя мадэлі. Ну, карацей, Google. Google на сённяшні момант вырабляе мадэлі пад назвай Gemini. Гэтыя мадэлі ўходзяць у топ-3 самых магутных мадэляў свету разам з OpenAI і з Anthropic. GPT, Claude і Gemini. Акрамя гэтага, усе гэтыя кампаніі вырабляюць яшчэ шэраг іншых інструментаў, якія працуюць на падставе гэтых мадэляў для праграмавання, у тым ліку, пра іх мы сёння размаўляем. Пра Google трэба сказаць, што амаль што асноўныя, бадай, што ўсе навуковыя прагрэсы, якія робяць на сённяшні момант Google, робяцца дзякуючы кампаніі Google DeepMind, якую яны набылі дзесьці ў 10-х годах. DeepMind — гэта брытанская кампанія. Яны дагэтуль знаходзяцца ў Брытаніі, і яны на сённяшні момант робяць, я думаю, добрую палову ўсіх навуковых даследаванняў, якія тычацца штучнага інтэлекту. Гэта проста нейкая кузня новых ведаў, і як вы цікавіцеся менавіта навуковым аспектам штучнага інтэлекту, то сачыце за DeepMind. Ну і ў прыватнасці DeepMind
з яго дырэктарам Дэміс Хасабіс, яны атрымалі таксама Нобелеўку за сваю сетку AlphaFold, якая вынаходзіць белкі па хіміі ў мінулым годзе. Таму варта ўвагі кампаніям. Якія яшчэ ў ЗША ёсць кампаніі, на якія трэба звярнуць увагу? Напэўна, Ілон Маск з XAI. Рознае стаўленне да Ілона Маска ў людзей, але тым не менш ён робіць кампанію XAI, якая робіць таксама недрэнны штучны інтэлект пад назвай Grok. Мы яго не выкарыстоўваем у праграмаванні, ён не заточаны, гэты сервіс, гэтая мадэль не заточная пад праграмаванне, але Grok ён расцэнзураваны нашмат больш, чым тое, што прапановвае OpenAI, Google і Anthropic. І з амерыканскіх кампаній, там яшчэ ёсць шэраг невялічкіх кампаній, вендараў, але, напэўна, мы скончым з ЗША. З Кітаем. У Кітаі ўсё даволі цікава. У Кітаі усе гэтыя 3-4 гады быў тренд на распрацоўку адкрытых мадэляў. Кітай пастаўляў усіму свету адкрытыя мадэлі, якія па магутнасці даганялі закрытыя мадэлі ЗША. Там у іх ёсць 3 самых магутных тэхналагічных кампаній пад абрэвіятурай BAT. Гэта Baidu, Alibaba і Tencent. Кожная з гэтых кампаній выпускае свае мадэлі, адкрытыя, але, напэўна, лепшыя з іх, самыя гучныя, робіць Alibaba, у іх мадэль семейства Qwen, і гэтыя мадэлі проста цуды вырабляюць, улічваючы тое, што яны адкрытыя. Тут трэба значыць, што Кітай, дакладней ЗША, яны робяць закрытыя мадэлі. І у нас зараз ёсць крытэрыі адкрытасці і закрытасці мадэляў. Мадэль лічыцца open-source ці адкрытай, калі ёсць доступ да яе вагаў, ёсць доступ да яе датасета, на якім яе трэніравалі, і ёсць доступ да інструментаў, якімі яе трэніравалі. Так вось, ЗША выпускае мадэлі звычайна, якія ні аднаму з гэтых 3 крытэрыяў не адпавядаюць. І для іх гэта нібыта камерцыйная тайна. Кітай выпускае свае мадэлі звычайна, якія таксама гэтым усім 3 крытэрыям не адпавядаюць, але паасобку. Звычайна яны выкладаюць вагі і выкладаюць інструменты, на якім навучалі мадэлі. Датасеты, не часта выкладаюць, бо з датасетамі ёсць праблема, як вы выкладзеце свой датасет. А датасеты гэта тэрабайты, як не петабайты тэрабайты інфармацыі. Там абавязкова якім-небудзь юрысты знойдуць, што дзесьці ваш краулер залез кудысьці і спампаваў нейкую аўтарскую інфармацыю, вас засудзяць. Таму з датасетамі ўсё складаненька. Але факт у тым, што Кітай робіць open-source, і ўвесь свет гэтым open-source'ам забяспечвае. Акрамя таго, Кітай робіць даволі шмат цікавых навуковых адкрыццяў, якія паскараюць, напрыклад, працу штучнага інтэлекту, і таксама гэтыя навуковыя працы ён аддае ў паблік, потым гэтыя навуковыя працы перавыкарыстоўваюцца нават у OpenAI, у Google і ў Anthropic. Дык вось, у Кітаі мы сочым за Alibaba і мадэлі Qwen, і яшчэ ў іх ёсць такі нацыянальны, скажем так, вендар, гэта DeepSeek кампанія. Была такая мадэлька, она ёсць, DeepSeek V3, якая захайпіла вельмі моцна 1,5 гады таму, бо калі яна выйшла, яна па сваёй магутнасці амаль што дагнала закрытую мадэль ад OpenAI. І гэта вельмі ўсіх напужала, бо гэта быў першы раз у гісторыі 1,5 гады таму, калі open-source мадэль дагнала, не цалкам дагнала, але ось вельмі блізка падабралася да закрытай мадэлі. Шчыра кажучы, мала хто верыў у тое, што open-source мадэлі так калісьці змогуць. Але на сённяшні момант вось яны могуць гэта рабіць. І плюс зараз назіраецца тренд у Кітаі, што яны таксама пачынаюць закрывацца і рабіць закрытыя мадэлі. Ось апошняя мадэль ад Alibaba, Qwen 3,5, Omni, гэта цалкам назва мадэлі, яна закрытая. Alibaba сказалі, што яны не будуць выкладаць вагі ў адкрыты доступ, будуць прадаваць API. Што цалкам было чакана. Кітай нагнаў ЗША па магутнасцях, і зараз будзе таксама грошыкі зарабляць і дадзеныя карыстальнікаў да сябе перацягваць. Вось, з галоўнымі, напэўна, гульцамі гэта ўсё. У мяне на канале «Цёмны лёс», як вы падпішыцеся, ёсць асобнае відэа на гадзінку. Вітаю вас. Называецца яно «Ад OpenAI да Perplexity, галоўная шэй кампаніі, беларускі след». Там я значна больш цікава і падрабязна распавядаю пра ландшафт вендараў штучнага інтэлекту ў свеце, а таксама я там яшчэ шмат распавядаю пра тое, які след у гэтаму беларусу. Бо насамрэч і ў навуковых даследаваннях вельмі шмат беларусы зрабілі, і ёсць мільярдныя кампаніі ў штучным інтэлекце, якія таксама робяцца беларусамі. Гэта цікава ведаць.
І скончваючы блок пра мадэлі і вендары, трэба адзначыць спецыфіку топ-3 вендараў. Топ-3 вендары, на якія мы звяртаем увагу яшчэ раз. Гэта OpenAI, гэта Anthropic, гэта Google. Можна за ўсім астатнім не сачыць, таму што менавіта 3 гэтых кампаніі вырабляюць самыя магутныя сеткі на сённяшні момант. Яны так робяць уже больш за год, можа 2, а то і 3 гады, і тэндэнцыя пакуль што не змяняецца. Пакуль што ў нас няма наго, што з'явіцца нейкая яшчэ кампанія. Можа быць, Маск дагоніць, але не даганяе пакуль што. Таму мы сочым за OpenAI, Google і Anthropic'ам, і ва ўсіх гэтых кампаній ёсць невялічкая спецыфіка. Кампанія Anthropic можа паўгады таму, крацей, пэўны час таму абвясціла, што яна цалкам заточваецца пад праграмаванне. Усе іх сервісы, усе іх мадэлі у першую чаргу павінны добра праграмаваць. І ўжо толькі ў другую, трэцюю і там іншыя чэргі яны робяць нешта іншае. Не ведаю, распазнаванне відарысаў, праца з офіснай руцінай, проста там нейкія чаты. Таму Anthropic, яны спецыялізуюцца на праграмаванні. OpenAI спецыялізуюцца на ўсім. Яны супер шырокапрофільныя. Можна сказаць, што OpenAI намагаецца спецыялізавацца на навуцы, але ўсё ж такі яны такія сервіс для ўсіх. Яны могуць рабіць усё і даволі добра. Пры гэтым у іх ёсць пэўная спецыялізацыя на праграмаванні. Ёсць асобныя мадэлі у OpenAI, якія робяцца менавіта пад праграмаваннем. Пра іх я таксама потым скажу. А кампанія Google, яны навукоўцы, і яны на сённяшні момант эмацыйны інтэлект усей гэтай троіцы, бо мадэль Gemini з усіх мадэляў, якія існуюць на сённяшні момант, лепей за ўсё можа ствараць паэтычныя тэксты, разумець нейкія эмацыйныя тэксты, і цалкам эмацыянальны інтэлект гэтай мадэлі умеюць лепш, чым усё астатняе. Як так атрымалася, не ведаю, але шмат які досвед, у тым ліку мой уласны, паказвае, што як вам трэба, напрыклад, вы пісьменнік, хочаце штосьці пісаць цікавае, то вы выкарыстоўваеце Google і мадэлі Gemini. Пры гэтым мадэлі Gemini яны даволі файна яшчэ і праграмуюць. Таму спецыфіка такая у Google. Гэта эмацыйнае нешта, плюс гэта навука і праграмаванне. Такая штука з мадэлямі і вендарамі. Як тут ёсць пытанні, можна зараз спыніцца і паспрашваць. А можешь, хотя бы в 2 словах рассказать про веса? Условно, что это такое, в чем разница между разными моделями, как это влияет на, не знаю, на предназначение самой модели в таком ключе, если не сложно. Адразу азначу, што тэорыя з вагамі, яна не патрэбна цалкам праграмістам, увогуле нікаму яна не патрэбна, акрамя тых людзей, якія займаюцца навучаннем мадэляў. Таму хутенька паспрабую. Веса ў мадэлях гэта літаральна, гэта лічба. То бок сама мадэль сябе ўяўляе проста файл. Звычайны файл, які можна адкрыць у блакноце, так, як гэты файл і гэты файл змяшчае ў сябе лічбы. Лічбы гэтыя могуць быць 8-бітныя, 16-бітныя, могуць быць 4-бітныя ўрэзаныя, з плаваючай кропкай, не з плаваючай кропкай. І ад гэтага, адпаведна, памер файла розны. Сучасныя мадэлі маюць гэтых ваг трыльёны. Мільярды, сотні мільярдаў і нават трыльёны. Адпаведна, мы можам разумець, што мадэль, якая змяшчае, 200 мільярдаў 8-бітных лічбаў, вагаў, яна будзе 200 гигабайт важыць. І тебе ёсць файл на 200 гигабайт, ці некалькі файлаў, якія потым злепліваюцца. І гэты файл заладоўваецца ў хуткую памяць, гэта звычайна відэапамяць, і увесь гэты файл апрацоўваецца. Што значыцца апрацоўваецца? Гэта значыцца, што калі нейрасетка працуе, то на ўваход этой нейрасетцы падаецца, у залежнасці ад архітэктуры нейрасеткі розныя дадзеныя могуць падавацца і розныя будуць вынікі, але цалкам ты падаеш на ўваход нейкую інфармацыю, нейрасетка гэту інфармацыю прапускае праз усе свае вагі, амаль што праз усе, праз шматлікія вагі. І у адпаведнасці з тым, як гэта інфармацыя супастаўляецца з вагамі, мы атрымліваем адказ. Калі зусім проста казаць, то гэта адбываецца так. Як атрымліваюцца, і працэс атрымання гэтых ваг, гэта асноўнае, самае дарагое, што ёсць у нейрасетках, гэта называецца працэс навучання. Каб атрымаць гэтыя вагі, трэба праз мадэль прапусціць шматлікую колькасць дадзеных і ацэніць якасць адказу.
там ёсць розныя алгарытмы для гэтага, самы папулярны backpropagation. Вось, прапускаецца літаральна, ну, я кажу увесь інтэрнэт, але, ну, напэўна, карацей, прапускаецца такая колькасць дадзеных, што для таго, каб проста энергетычна забяспечыць працэс навучання на сённяшні момант, напрыклад, мадэлі GPT у OpenAI зыходзіць, наверное, не кажуць колькі, але гэта па розных падліках $1 мільёны. 1, 2, 3 мільёны $, і гэта толькі на спажыванне электрычнасці. Таму што у цябе задзейнічаны падчас атрымання гэтых ваг просто здаравеныя дата-цэнтры з вялікай колькасцю сотнямі тысяч відэакартак. Але сам працэс суперпросты. Бяруцца дадзеныя, прапускаюцца праз даволі простую алгарытмічную штуку пад назвай мадэль, і у выніку мы атрымліваем вось гэты 200, 300, 400 гігабайтны файл проста з лічбачкамі. І ўсё. Потым гэты файл запускаецца і пра сябе дадзенае прапускае. Ну, галопам по Европам неяк так. Так, и Константин, бачу, рука. Да, еще раньше ты упоминал, что из старичков только Google своего Барда /Gemini выпустил, но вроде еще была Мета со своей Оламой, и я интересуюсь, она еще как бы... Они продолжают развивать свои модели, потому что я немножко выпал из этого контекста, но вот меня именно локально интересуют модели. Добрая заувага. Google пачынаў з Барда, праз Бард, і вельмі моцна смяяліся з Гугла, бо Бард зусім ніякі атрымаўся. І потым яны Барда закрылі і зрабілі мадэль цалкам нанова, і гэта Gemini. То бок гэта не Google /Bard, не Bard /Gemini, гэта две розных мадэлі з рознымі архітэктурамі. Кампанія Meta, яна намагалася адзіная з усіх ЗШАшных кампаній рабіць open-source мадэлі. Сапраўды, яны рабілі мадэль пад назвай Llama, і скончылі яны на Llama 4, як я не памыляюся. Карацей, у кампаніі Meta ўсё не вельмі добра атрымлівалася. Яны спачатку пачалі рабіць open-source, і больш open-source не было. Потым Кітай уключыўся ў гонку, і ў нейкі момант атрымалася так, што кампанія Meta робіць рэліз, а Кітай тыдзень таму зрабіў рэліз мадэлі, якая там удвая мацнейшая і працуе хутчэй. І гэта вельмі сильна занепакоіла і Цукерберга, і супрацоўнікі пачалі звальняцца з кампаніі, бо, ну, як так, мы працуем самай крутой кампаніі, робім самы круты open-source, і ён галіму нікому не патрэбны. Таму кампанія Meta ў сярэдзіне мінулага году просто спыніла стварэнне Ламы і сказала, што яна зараз перанакіруе шмат высілак на стварэнне нейкай новай мадэлі з новай архітэктурай. І вось яны казалі, што ў пачатку гэтага года яны ее пакажуць, пакуль што не паказалі. Але чакаем. Хутчэй за ўсё гэта будзе закрытая мадэль. Такая штука з Метай. Як казаць пра адкрытыя мадэлі, я б яшчэ, напэўна, звярнуў увагу на Amazon. Amazon робяць, я зараз не ўзгадаю назву іх мадэлей, нова, напэўна. І, карацей, Amazon зараз для сваёй інфраструктуры, іх здаравенная інфраструктура, Amazon Bedrock, AI-ная, штучна-інтэлектуальная, яны для гэтай інфраструктуры робяць яшчэ і свае мадэлі, а таксама свае працэсары. Мадэль нова, працэсар Trainium, калі я не памыляюся. Вось за імі таксама можна назіраць, бо нову яны часцяком таксама open-source выкладаюць. Апошнія версіі ў іх на серверах круціцца, так можна паназіраць. Вось, такая штука. Там яшчэ пытанне прыляцела пра OpenClaw. Давайте про OpenClaw, напэўна, у канцы паразмаўляем, бо гэта не тэма сённяшняй размовы. Гэта інструмент не для праграмавання, для хайпу і для proof of concept. А мне яшчэ шмат чаго вам ёсць расказаць. Таму паехалі далей. Давайте пераходзіць ужо больш к практычным рэчам. Лепшая мадэль для праграмавання. Яны змяняюцца прыкладна кожны месяц. Вось у эвалюцыі кода ў маёй супольнасці у мяне ёсць там асобны сайт, нібыта база дадзеных, база ведаў. Я у гэтай базе ведаў заўсёды трымаю спіс актуальных мадэляў на сённяшні момант, самых моцных для праграмавання. І гэты спіс раз на месяц, а то некалькі разоў на месяц змяняецца. На сённяшні дзень у нас ёсць 3 топавых мадэлі, якія крута праграмуюць. Гэта Opus 4.6, GPT 5.4 і Gemini 3.1 Pro. Яны тут размешчаныя па кошце. Opus самы дарагі, Gemini самы таны з гэтых 3 мадэляў. Пра кошт, дарэчы, можна асобна пагаварыць, напэўна, крыху пазней я распавяду, як кошт вылічваецца. Ну, але тут базава. Кошт гэта ці падпіска, вы можете плаціць падпіску, і тады вы будете просто платіць кошт за падпіску і часамі сутыкацца з лімітамі, ці вы можете без лімітаў працаваць, закупаючы
магутнасці нейрасетак праз API. І вось я кажу пра закупку праз API. Я так працую, шмат так працуе, так вось пра закупку праз API Opus самы дарагі. Але гэтыя мадэлі самыя моцныя, самыя магутныя. У прыватнасці вось Opus з апошніх дасягненняў, штосьці яго там запусцілі. Кампанія, дарэчы, Opus робіць кампанія Anthropic, у іх ёсць файны інструмент Claude, можа быць, яшчэ пра яго сёння пагаворым. Яны запусцілі яго на некалькі тыдняў, зрабілі эмулятар чагосьці, не эмулятар, зрабілі кампілятор React з нуля. Вось настолькі сёння магутныя мадэлі. 2 гады таму я распавядаў там людзям, што ChatGPT можа змейку на JavaScript рабіць. І, ну, па-першае, ён не заўсёды мог гэта рабіць, па-другое, гэта выклікала жартачкі і усмешкі. На сённяшні дзень кампілятары могуць рабіць. Зразумела, што гэтыя кампілятары там без апатымізацыі напрацуюць не так добра, як натыўныя рэчы, якія людзі пішуць, але ўсё ж такі за одну праходку, за один запуск, за один промпт, зразумела, з падрыхтоўкай, вы сёння зразумееце, з якой падрыхтоўкай. Вось гэтыя 3 мадэлі могуць пісаць софт узроўню кампілятараў. То бок гэта софт з сотнямі тысяч строк коду, які робіцца тыдзень працы вось гэтай мадэлі неспыннай. І ёсць яшчэ 2 мадэлькі, на якія таксама трэба звярнуць увагу. Гэта GPT-5.3 кодекс. Я казаў, што у OpenAI ёсць мадэлі спецыфічныя для праграмавання. Вось гэтыя мадэлі з прыстаўкай кодекс, звычайна. І Claude Sonnet 4.6. Гэта ад Anthropic мадэлькі. Тут трэба пра назвы яшчэ пагаварыць. Значыцца, у OpenAI мадэлі звычайна называюцца GPT, потым версія мадэлі. Значыцца, атрымліваецца, што GPT-5.4 гэта наступнае пакаленне, а GPT-5.3 гэта папярэдняе пакаленне мадэляў. Чаму пра гэта кажу? Таму што зараз у нас ёсць GPT-5.4 для праграмавання, яна лепшая ад OpenAI. Як толькі яны выкацяць мадэль GPT-5.4 кодекс, то для праграмавання яна будзе лепшая, чым GPT-5.4, таму што ў межах адной і той жа версіі у нас з'яўляецца мадэль спецыялізаваная пад праграмаванне. Але паміж версіямі ўсё ж такі больш свежая версія працуе лепей, чым старэйшая версія, але заточаная пад праграмаванне. Таму GPT-5.4 праграмуе лепей, чым GPT-5.3 кодекс, нягледзячы на тое, што вось 5.3 кодекс яна зроблена менавіта пад праграмаванне. У Claude, у сямействе, у Anthropic у мадэлі называюцца Claude, і у Claude ёсць звычайна 3 версіі мадэляў. Гэта Haiku, Sonnet і Opus. Яны адрозніваюцца магутнасцю. Haiku — гэта самая лёгкая мадэль і самая глупая, можна так сказаць. Sonnet — гэта сярэдняя па магутнасці мадэль, і Opus — гэта самая моцная іх мадэль. Ну, адпаведна, самая дарагая. Таму, калі ў межах адной версіі, а версію яны пішуць у канцы, калі ў межах адной версіі існуе, напрыклад, і Opus і Sonnet, то Opus будзе больш магутны, чым Sonnet. Ну, проста таму, што Opus заўсёды больш магутны. Таму у нас Opus першы, а Sonnet недзе пры канцы. У Gemini у іх звычайна проста ідзе назва мадэлі Gemini, потым версія мадэлі. І вось ёсць прыстаўка Pro. Прыстаўка Pro — гэта палепшаная версія іх мадэлі. Звычайна Pro мадэлі ў Gemini праграмуюць добра. А не Pro мадэлі яны нібыта зроблены пад шырокі спектр задач і праграмуюць яны не вельмі добра. З усяго гэтага спіска на сённяшні момант, вось цяпер, па шматлікіх водгуках Gemini 3.1 Pro самае лепшае праграмаванне. І яна самая таная, дарэчы, з гэтых 3 мадэляў. Але гэта ўжо суб'ектыўна. У нас на сённяшні момант няма нармальных інструментаў, каб вымераць, якая з гэтых мадэляў дакладна лепей ці горш. Для таго, каб зразумець, якая мадэль лепшая ці не лепшая, мы ідзем звычайна на сайты. Бо асабіста самому зразумець гэта ўжо складаненька. Там будуць нейкія, канешне, ёсць нейкія густавыя звычкі ў людзей. Напрыклад, Opus, ён любіць адказваць больш, проста больш адказваць. Ён любіць там шмат словаў накідаць. GPT любіць адказваць strict. Як яго запыталі, ён взял табе код проста і выдаў без всялякіх тлумачэнняў. Але гэта ўжо густаўшчына. Каб зразумець насамрэч, якая мадэль лепей, якая мадэль горш, у якіх задачах, мы ідзем на сайты. Я вам пакіну 3 сайты. Artificial Analysis AI, Arena AI і Open Router AI. 3 розных сайты. Першы сайт — гэта сайт, на якім змяшчаюцца так званыя бенчмаркі. Ну, я думаю, плюс-мінус все з вас ведаюць, што такое бенчмаркі.
Вось там ужо і пытанне прыйшло адпаведнае. Гэта набор тэстаў, якія правяраюць мадэлі на здольнасці ў пэўных сферах. Гэтыя тэсты ёсць розныя. У праграмаванні на сённяшні... Яны змяняюцца, дарэчы. Некаторыя тэсты знікаюць, некаторыя тэсты з'яўляюцца. Галоўная праблема ўсіх гэтых тэстаў у тым, што як толькі задачы з гэтых тэстаў трапляюць у публічнае поле, то мадэлі адразу на гэтых задачах хуценька навучаюцца, і ўсё, і тэст становіцца для мадэлі неактуальным. Таму гэтыя бенчмаркі намагаюцца трымаць закрытымі і часцяком абнаўляць. І таму нам складана параўноўваць старыя мадэлі з новымі, таму што старыя мадэлі праходзяць старыя версіі бенчмаркаў, новыя мадэлі праходзяць новыя версіі бенчмаркаў. Таму з бенчмаркамі складана. На сённяшні момант самыя топавыя праграмерскія бенчмаркі, іх два. Гэта, зараз я вам скажу, каб не памыліцца, гэта T-бенчмарк ці Terminal Bench, бенчмарк, які ацэньвае здольнасці мадэляў да праграмавання і выконвання адпаведна кансольных тэрмінальных камандаў. І гэта SVE Bench, то бок Software Engineering Benchmark. Бенчмарк, які ацэньвае здольнасці мадэляў праграмаваць складаны софт. Прытым там ёсць две версіі гэтага бенчмарку: SVE Bench Pro і SVE Bench Verified. Verified лічыцца ўжо састарэўшай версіяй, SVE Bench Pro лічыцца новай версіі. Ёсць яшчэ Live Coding Bench, бенчмарк даволі стары, але ён даволі неактуальны. Ён проста правяраў мадэль на здольнасці праграмаваць там даволі тыповыя кускі коду. На сённяшні момант гэты бенчмарк плюс-мінус усімі мадэлямі топавымі праходзіцца даволі добра. Гэта праграмерскія бенчмаркі. Бенчмаркаў гэтых велізарная колькасць розных. Ёсць бенчмаркі на выяўленне лепшых мадэляў па распазнаванню OCR, ёсць бенчмаркі па напісанню тэкстаў, ёсць бенчмаркі па, не ведаю, генерацыі ролевых гулень, все што заўгодна. Розныя бенчмаркі ёсць, ну іх можна просто заблытацца. Таму я вам раю просто сайт Artificial Intelligence AI, там собраны асноўныя бенчмаркі, асноўныя паказчыкі гэтых мадэляў на бенчмарках. Вось. І Artificial Analysis яны яшчэ сочаць за тым, каб дадзеныя гэтых бенчмаркаў былі кансістэнтнымі. Што гэта значыцца? Шмат якія бенчмаркі, яны адкрытыя. У сэнсе ты можаш сабе спампаваць гэты бенчмарк і мадэльку запусціць на гэтым бенчмарку і паглядзець вынікі. Дык вось, вынікі могуць адрознівацца ад таго, хто запускае бенчмарк. Такое таксама бывае. Напрыклад, OpenAI выпускаюць сваю мадэль, канешне ж, яны запусцяць сваю мадэль на бенчмарку з самымі лепшымі умовамі, каб паказаць самыя лепшыя вынікі. Пры гэтым ёсць, напрыклад, сайт такі Vals AI, таксама даволі добры. Там просто адмыслоўцы запускаюць на сваіх машынах, на сваіх серверах бенчмаркі, і ў іх звычайна лічбачкі значна ніжэйшыя. Таму бенчмаркі на ваш густ можете выкарыстоўваць, можете не. Як да мяне, то гэта вельмі гемарна. Ёсць такі сайт Arena AI. Гэта іншы падыход да бенчмаркінгу нейрасетак. На гэтым сайце вы просто, як зойдзеце, у вас будзе вось такое акошка, дзе вам прапануюць паразмаўляць з нейрасеткай. Вы паразмаўляеце, і вы паставіце сваю азнаку. Звычайна нават прапаноўваюць, як вы залагініцеся, адразу адправіць адзін запыт і паглядзець на адказы некалькіх нейрасетак. Вы не будете ведаць, што за нейрасеткі, вам трэба будзе просто сказаць, які адказ вам больш спадабаўся. І такім чынам карыстальнікі гэтага сайту ацэньваюць нейрасеткі паміж сабой усляпую, blind параўнанне. І на падставе гэтых дадзеных фармуюцца лідарборды. Лідарборды тут адразу можна паглядзець па розных кірунках лідарборды. У прыватнасці ёсць і па праграмаванню тут таксама лідарборд, то бок для нас пасуе. Мне гэты сайт падабаецца больш, ён, дарэчы, называўся раней LM Arena, можа хтосьці слышаў, чуў, бо я змяняюсь назву. Дык вось, самае, напэўна, аб'ектыўнае з таго, што мы маем. З аднаго боку, так, гэта не бенчмаркі, гэта недакладна, з іншага боку, ну, ўсё ж такі гэта слепыя параўнанні, і можна гэтаму давяряць меней, але ўсё ж такі дадзеныя тут больш кансістэнтныя, чым сядзець і разбірацца ў мільёне бенчмаркаў, якія яшчэ састаряваюць. Ну і прыватнасці апошнія гады два я сюды ўжо паглядваю, усе сюды паглядваюць, і тут плюс-мінус мадэлі адпавядаюць нашым чаканням. Вось вы бачыце, першае месца Opus 4.6,
Другое месца гэта у нас Gemini 3.1. Другое, тому што тут ранкінг у іх на адным месцы могуць быць некалькі мадэляў. І потым GPT 5.4. Прыкладна адпавядае таму спісу, які я вам паказваў. Вось. І трэці сайт гэта OpenRouter.ai. Гэта сайт, насамрэч, гэта сервіс, які дае вам магчымасць праз адзін інтэрфейс мець доступ да ўсіх мадэляў. Гэта бывае карысна, калі вы шаі выкарыстоўваеце ў сябе ў аплікацыі, вы можаце проста завязацца не на API, напрыклад, OpenAI, а на API OpenRouter і падмяняць мадэлі проста праз змену назвы мадэлі. І выкарыстоўваць мадэлі не толькі ад OpenAI, праз адзін інтэрфейс, але ад Anthropic, ад кітайскіх правайдераў, ад каго заўгодна. Гэта сутнасць сайта OpenRouter. Але пры тым OpenRouter яшчэ піша даволі дакладныя карткі і даволі дакладныя карткі для ўсіх мадэляў. Тут можна, напрыклад, унесці GPT... GPT 5.4, паглядзець на тое, што гэта за мадэль, які ў яе кантэкст, калі яе выпусцілі, які кошт у гэтай мадэлі, як мы яе будзем выкарыстоўваць праз API, якія пінгі, як мы будзем яе выкарыстоўваць праз вендар API, ці мы будзем праз Azure выкарыстоўваць. Карацей, класны сайт. Плюс тут можна параўнаць мадэлі. Ёсць compare функцыя. Напрыклад, мы дададзім сюды які-небудзь кодекс 5.3 і адразу пабачым, у чым розніца. Адразу бачым, што ў кодекса кантэкст паменш, мы пра кантэкст яшчэ пагаворым, і кошты ў кодекса вось тут будуць паменш, і latency крышачку іншая. Карацей, вось класны сайт, каб параўнаць некалькі мадэляў хутенька паміж сабой і зразумець, якая з мадэляў будзе вам пасаваць лепей па параметрах. Асабліва гэта крута, гэты сайт крута глядзець, калі вы шаі ўбудоўваеце ў сваі праграмы. То бок не выкарыстоўваеце яго як дапаможніка, а ўбудоўваеце менавіта ў свой софт. Вось. Такая штука з тым, як можна зразумець, якія мадэлі на сённяшні момант лепшыя. Давайте тады далей. Даведацца, якая мадэль лепшая, не заўсёды хапае. На сённяшні момант гэтага дакладна не хапае. Яшчэ гады 2 таму у нас інструменты утрымлівалі ўнутры сябе голыя мадэлі. То бок голы чат з мадэллю і ўсё. Таму якасць мадэлі, яна на 100% адпавядала якасці адказу. Сягоння ж у нас ёсць розныя інструменты, розныя падыходы к працы з нашымі праектамі, дзякуючы якім мы можам на менш магутных мадэлях атрымліваць прыблізна такія ж вынікі, якія людзі не ведаюць пра гэтыя падыходы, атрымліваюць на магутных мадэлях. Пра гэтыя інструменты падыходы мы будзем размаўляць далей. І гэта, напэўна, асноўная тэорыя, якую сёння трэба ведаць. Па-першае, інструменты. Інструменты я так паспрабаваў па прызначэнні падзяліць верхнеўзроўнева. Па-першае, у нас ёсць IDE-шкі. IDE-шкі, я думаю, плюс-мінус усе ведаюць, што гэта такое. Дык вось, ёсць IDE-шкі новыя. Я тут выпісаў толькі новыя IDE-шкі, гэта так званыя AI First IDE. IDE-шкі, у якіх адразу спачатку быў убудаваны шаі. Як ён убудаваны, якія там спосабы ўжывання, я далей пакажу, але ўсё ж такі. Курсор, Windsurf, Cairo, Antigravity, Qyoder. Курсор — гэта бясспрэчны лідар, пра яго, я думаю, усе чулі. Windsurf — гэта быў галоўны канкурент курсора, а потым у Windsurf ўсё дрэнна пайшло па жыцці, і зараз яны развіваюцца, але ўсё ж такі каманда ў іх такая крыху хісткая. Cairo — гэта IDE-шка ад Амазона, якая добра развіваецца, і ў іх ёсць цікавая спецыфіка, пра яе пагаворым далей. Antigravity — даволі новая IDE-шка, якую робіць Google, і даволі нядрэнная, і яны яе заточваюць менавіта пад працу са сваімі мадэлямі, то бок мадэлі ад Гугла лепей за ўсё працуюць у Antigravity. Qyoder — гэта лепшае, што ёсць у кітайцаў, я б так сказаў. Тут я не памятаю, напэўна, гэта алібабашны IDE-шка, могу памыляцца, але яна даволі файная, яна найбліжэйшы канкурент курсора, але ад Китая. І тут адразу скажу, што я для сябе раблю разніцу кітайскі софт ці амерыканскі софт, кітайская мадэль ці амерыканская мадэль з пункту гледжання. Хтосьці робіць з этычнага пункту гледжання розніцу. Я раблю розніцу праз тое, што як мне трэба штосьці сенситив пра ЗША, то я іду ў кітайскія мадэлі. Штосьці сенситив пра Кітай, я іду ў ЗШАшныя мадэлі, таму што зразумела, усе гэтыя мадэлі інструменты, яны не могуць парушаць мясцовае заканадаўства, яны не могуць распавядаць пра тэмы, якія забаронены ў гэтых краінах. Вось, такая ёсць акалічнасць. Карацей, IDE-шкі. На курсор мы сёння паглядзім больш падрабязна. Потым кансоль-асістэнты. І тут у нас два галоўных асістэнты кансольных. Гэта Claude-Code і Codex. І я б сказаў, што на сённяшні дзень Claude-Code — гэта галоўны інструмент для распрацоўкі для ўсіх. Вось,
Я люблю курсор, але большасць абірае клод-код. Курсор і клод-код — два галоўных інструменты прафесійных для напісання кода са штучным інтэлектам. Розніца ў тым, што курсор — гэта IDE-шка ў першую чаргу, а клод-код у першую чаргу — гэта тэрмінальны асістэнт, то бок з ім раней трэба было працаваць толькі праз тэрмінал. На сённяшні момант ужо можна з клод-кодам працаваць і праз курсор нават, ёсць расшырэнне спецыяльнае, ёсць у іх дэсктопныя аплікацыі, але вось клод-код, ён вельмі файна збудаваны і ён выдае самыя лепшыя вынікі кодавыя, калі вам трэба складаны код пісаць, калі вам трэба шмат коду пісаць, і калі у вас ёсць грошы, каб за ўсё гэта плаціць, то клод-код самы лепшы варыянт. Таксама з пункту гледжання карыснай працы і коштаў клод-код выйгрывае, але ён выйгрывае на падпісках ад $200. Я зараз толькі не памятаю, іх $100 засталася, напэўна, ці $200. Карацей, усе гэтыя інструменты, IDE-шкі, кансольныя асістэнты, амаль што ўсе, яны працуюць па падпісках. Некаторыя з іх працуюць праз API. Напрыклад, у курсоры можна працаваць напрамкі праз API ці па так званай падпісцы PSU, калі ты плоціш за кожны запыт да API вендара. Вось працаваць шмат праграмаваць праз API — гэта вельмі дорага. Таму раіцца звычайна набываць падпіскі. І набываць падпіскі вендарскія. Што гэта значыцца? Клод-код вырабляе кампанія Anthropic. Кампанія Anthropic таксама вырабляе мадэлі клод. І таму, каб прасунуць клод-код, кампанія Anthropic дае вельмі вялікія зніжкі на падпісцы да сваёй мадэлі. А значыцца, што калі вы заплоціце за падпіску клод-код, там ёсць розныя ўзроўні, 20 і, не памятаю, напішыце ў чаце, ці 100, ці то $200 за другі ўзровень каштуе. Дык вось другі ўзровень падпіскі ў клод-кодзе дае столькі запытаў да іх мадэлі, да іх опусу 4.6, што калі б я такую ж колькасць запытаў праз API зрабіў, я б заплаціў не $200 умоўна, а заплаціў бы 800, а то і 1000. Гэта праз тое, што карневыя вендары могуць даваць добрыя зніжкі, каб падсаджваць на сябе аўдыторыю і каб прасоўваць свае інструменты. Яны так і робяць. Таму клод-код, падпіска вось за $100, ужо за $100 яна ўжо пачынае вельмі добра акупацца, за $200 таксама файна. Кодекс. Кодекс — гэта кансольны асістэнт, які таксама мае плагіны, з ім можна працаваць у візуальным рэжыме ад кампаніі OpenAI. І, адпаведна, падпіска Кодекс дае нашмат больш запытаў да мадэлі ад OpenAI, чым калі б я працаваў праз курсор, праз API. Так як я зараз не шмат праграмую, я праграмую ў асноўным для сваіх пэт-праектаў, то мне хапае курсору. Я там на месяц магу $40-60 патраціць праз API, мне не выедаецца $100, але каб я праграмаваў 8 гадзін на дзень, канешне, мне там не хапала гэтага курсору, я б набываў падпіскі. Гэта інфармацыя хуценькая для менеджераў, напэўна, калі вы там падлічваеце затраты сваіх супрацоўнікаў, то часцяком бывае такое, што вось яны працуюць з нейкімі інструментамі, якія за API-шкай працуюць, і як толькі яны за месяц вытрачаюць больш за $100, мы адразу іх перасаджваем на падпіскі ад клод-кода ці кодекса. Там ёсць свае праблемы, бо часцяком трэба яшчэ інструментарый змяніць, трэба іх перавучыць на іншы інструмент, але для кампаній гэта будзе значна даражэй. І па коштах, сярэднім на сённяшні момант, я вось пагляджу па знаёмым кліентам, распрацоўшчык, які вытрачае штомесячна на штучны інтэлект $300, для кампаніі цалкам ок. Розныя да гэтай інфармацыі па-рознаму ставяцца. Каб мне такое 2 гады таму сказалі, я бы віска пакруціў, сказаў: да вы што, дурныя, тут яшчэ $20 плаціць трэба, а ўжо 300. На сённяшні момант $300 сярэдні чэк — гэта ок. Фрілансеры, якія працуюць самі на сябе, яны могуць і 1000 і 1500 вытрачаць, таму што для іх гэтыя грошы хутка адбіваюцца. Яны там бяруць у паралель сразу некалькі заказаў, замоў і працуюць. Просто для разумення. Ось такія кошты на шэі інструменты сёння — гэта нарм. Так, далей у мяне 2 разы ідзе тэрмінал, гэта памылачка, але ўсё ж такі тэрмінальныя асістэнты таксама вартыя ўвагі. Асноўны з іх — гэта Warp. Зараз я вам пакажу хуценька, вось так ён выглядае. Звычайны тэрмінал, але фішка ў чым? У ім убудаваны шаі, то бок ён па-перше, у яго ёсць кампліт. Калі я пачынаю штосьці пісаць, ён мне адразу прапаноўвае, што можна ўставіць далей.
там не ведаю SD і ўсё мне адразу ён ведае, дзе я знаходжуся і можа мне падказваць. Таксама тут ёсць агенцкі рэжым, я магу спытаць его, там не ведаю, давайте штосьці. How to make git commit. Ага, окей. Не спрацавала моя тулзень для галасовой апрацоўкі. Такое бывае. Ну, карацей, можна што заўгодна яго спытаць, і ён табе падкажа каманду. Для тых, хто не вельмі любіць з кансолю працаваць, гэта вельмі крута, але адначасова гэта і страшна, тому што мы ведаем, да чаго кансоль можа прывесці. Якая асабліва, калі ты не разумееш каманду. Але я тэрміналам гэтым карыстаюся, мне даволі падабаецца. І яшчэ ёсць асобны спектр інструментаў, гэта PR-агенты. Я, напэўна, сёння вам пра іх многа распавядаць не буду, але ось Claude-код і кодекс гэта кансоліна. Гэта кансольныя праграмы, якія добра пішуць код. І ў нейкі момант гэтыя кампаніі і іншыя кампаніі зразумелі, што гэтыя кансольныя праграмы можна ўбудоўваць у пайплайны CI/CD. Гэта даволі проста робіцца. Там Action наладзіў сябе ў GitHub, у GitLab і прапісаў там, што запускаць якую кансоль, ну і вось тебе там на кожны div запускаецца Claude-код у бэкграўндзе, які правяряе гэты div і дае свае каментары. Гэта сутнасць PR-агентаў. Гэтых PR-агентаў сёння шмат, іх можна свае рабіць, можна браць гатовыя. Ёсць свой PR-агент у Claude-кода, ёсць у Gemini у Google свой PR-агент, у Кодекса, нават у Грока ёсць свой PR-агент. Я думаю, вы хутка зможаце знайсці інфармацыю. Але сутнасць у тым, што штучны інтэлект у CI/CD сёння таксама выкарыстоўваецца для некаторых рэчаў. Па-першае, для ацэнкі якасці коду, які прылятае. Просто можна літаральна ставіць азнакі і потым па гэтым знакам даваць нейкі фідбэк распрацоўшчыкам. Па-другое, просто праверка на нейкія базавыя правілы, лінтынг, але больш інтэлектуальны лінтынг, чым гэта робіць які-небудзь SonarQube. І часам гэта цалкам дапісванне коду. Гэта больш складаны кейс, але ёсць інструменты, вайп-кодерскія, так званыя інструменты, іх больш лічаць вайп-кодерскім. Вайп-кодерскі гэта значыцца інструмент, які не патрабуе увагі праграміста. Вы просто пішаце, што вам трэба зрабіць, гэты інструмент робіць, і вы просто глядзіце там на адказ, глядзіце, якая праграма атрымалася. Дык вось ёсць яшчэ PR-агенты, можна наладзіць, якія цалкам бяруць задачу з канбан-дошкі ў GitHub і гэтую задачу ператвараюць у код. Ці бяруць ваш pull-request і самастойна дапісваюць туды код. І вы просто глядзіце, што там, якія дадаткі з'явіліся і апрувіце. Гэта вось такая асобная галіна. Ёй, звычайна, мы як праграмісты не займаемся, ёй займаюцца, зразумела, там ребяты з DevOps-аў. Часцяком таксама праграмісты налажваюць гэтыя ўсе пайплайны. Але цікава з гэтым разабрацца. Што яшчэ тут распавесці? Тут мне замест тэрмінала павінен быў быць пункт плагіны. Якраз у чаціку спыталіся, ці можна ставіць open-код у адзін шэраг з Claude-кодам і кодексам. Ёсць яшчэ здаравенная процьма розных плагінаў, якія дазваляюць вам у вашыя стандартныя IDE-шкі ўбудоўваць штучны інтэлект. Убудоўваць чат са штучным інтэлектам, убудоўваць іншыя рэчы. Напрыклад, яны дазваляюць працаваць вам з лакальнымі мадэлямі. Все гэтыя інструменты не дазволяць вам працаваць з лакальнымі open-source-нымі мадэлямі, а вось, напрыклад, ёсць інструмент пад назвай C-Line, либо Kilo-код, гэта форк C-Line, якія дазваляюць у вашай IDE-шцы падключаць лакальныя мадэлі. Сэнсу ў гэтым пакуль што не шмат. Як мы кажам пра мадэлі, якія запускаюцца менавіта на вашым кампе, бо яны будуць слабыя. Але, напрыклад, для кампаній з закрытым перыметрам, для кампаній з якія знаходзяцца ў зонах пад санкцыямі, для іх гэта даволі недрэннае выйсце. Купіць сабе сервер за $100,000, разгарнуць на ім вялікую адкрытую мадэль і потым яе даваць да яе доступ сваім распрацоўшчыкам. Я ведаю кампаніі, якія так робяць. Пытаюць у чаце, ці можна ставіць, напрыклад, расшырэнне open-код у адзін шэраг з Claude-кодам. Не рашэнне, прабачце, open-код гэта таксама кансольны інструмент. Можна ставіць у адзін шэраг з Claude-кодам і з кодексам все, што заўгодна, але я просто азначу, што Claude-код робіць лепш за ўсё тое, што он робіць. Усе астатнія гульцы Claude-код даганяюць. Так же, як усе астатнія IDE-шкі даганяюць курсор. Менавіта таму курсор, а не VS Code з плагінамі. VS Code з плагінамі будзе працаваць
Ён будзе працаваць добра, але ён не дасць мне таго ўзроўню якасці, які мне дасць курсор. А як і дасць, то на наступны дзень курсор выпусціць штосьці такое, чаго не будзе ў VS Code з плагінамі. Пры гэтым я не кажу, што VS Code з плагінамі гэта дрэнна. VS Code з плагінамі гэта цалкам гуд, у іх там добрая інтэграцыя з GitHub Copilot. GitHub Copilot хоць і ў даганяючых, але ён добры сервіс робіць, плюс ён Microsoft падсоджвае на GitHub Copilot на свой інфрум шматлікія кампаніі. Таму VS Code з GitHub Copilot гэта даволі файны інструмент. Але як вы хочаце самага перадавога досведу, то вам курсор, а лепей Claude Code. Вось. Наколькі Claude Code і Anthropic наогул важная кампанія, яны стандарты ўводзяць. Мы сёння з вами крыху пагаворым пра стандарт, напрыклад, MCP і сабагентаў. Гэта штукі, якія выкарыстоўваюцца паўсюль на сённяшні момант у праграмаванні са штучным інтэлектам. Іх стандартызаваў Claude Code. Anthropic кампанія, ў сэнсе не Claude Code, а Anthropic. То бок Anthropic, яна ўводзіць стандарты. Гэта вось супер перадавая кампанія. Таму Claude Code, ён першы сярод усіх. Кодекс, напэўна, там другі будзе па якасці. Вось такая штука. Ну і плагіны. Так, ёсць плагіны, Claude Code ёсць пад VS Code. У мяне Claude Code стаіць у курсоры, вы потым пабачыце. І тут можа быць слушнае пытанне, як калі ты выкарыстоўваеш Claude Code, навошта там табе курсор, я вам пакажу, што ў курсоры ёсць такога, чаго няма ў іншых IDE-шках, за што я яго люблю і плачу за яго падпіску. Добра. Давайте далей. У нас яшчэ тэорыя. Я думаю, за 2 гадзіны укладземся, але, напэўна, не сёння. Карацей, ёсць такія паняцці, як промпт і кантэкст інжынерыя. Магчыма, вы пра гэта чулі. Пра промпт інжынерыю, напэўна, ўжо ўсе чулі. Кантэкст інжынерыя больш-менш новыя значэння. Я схільны казаць, што кантэкст інжынерыя гэта новая промпт інжынерыя. То бок, промпт інжынерыя гэта звычка, навык напісання паведамленняў у штучны інтэлект, у гэтай сістэмы, такім чынам, каб адказ быў як мага больш дакладны. Вось. Усе паведамленні, якія мы адпраўляем у чаты, гэта промпты. Чамусьці такое слово придумалі, маглі проста месседж назваць, але гэта промпт. Адпаведна, промпт-інжынірінг гэта навык выкарыстання розных падыходаў, напісання гэтых промптоў, каб адказы былі лепей. Там ёсць купа проста розных падыходаў, ёсць Prompt Engineering Guide сайт, ён так і называецца Prompt Engineering Guide, вы там можете знайсці штук 100 розных тэхнік. Я пакажу потым адну самую базовую, просто каб вы разумелі. Але там тэхнікі ёсць, напрыклад, вы можете даць у прампце прыклад таго адказу, не таго адказу, а прыклад таго дзеяння, якое вы хочаце атрымаць, прыклад коду падаць мову праграмавання. Вы можете просто ў чаце пісаць прывітанне, і пакуль гэта ўжо палепшыць адказ, таму што ось 3 ці 4 тыдні таму выйшла праца навуковая, якая кажа, што дыялогавыя маркеры паляпшаюць вынікі адказу на аўтапраграмаванне. А дыялогавыя маркеры гэта «Привет, пока», блядь, ты охуела. Прабачце, я там запікаю. Ну, гэта дыялогавыя маркеры. Нейрасеткі думаюць, што яны ў дыялогі, яны навучаліся на дыялогах, і яны ведаюць, што ў дыялогі адказы лепей. Таму яны, як бачаць гэтыя ўсе маркеры, то яны лепей адказваюць. Нават у Claude Code, пра які я вам такі што распавядаў, у іх ёсць... Яны захоўваюць усю гэтую лексіку ненарматыўную у асобнай базе дадзеных, і па гэтай лексіцы выяўляюць стан праграміста ось цяпер падчас напісання коду, і ў залежнасці ад гэтага стану па-рознаму ствараюць прампты. Гэта таксама промпт-інжынерыя. Адкуль я гэта ведаю? Таму што код Claude Code злілі 2 дні таму у сеціва. Гэта быў закрыты прадукт, а зараз яго злілі, там яго ўсе перапісваюць, там цікавыя гісторыі. Дык вось, промпт-інжынерія. Навык напісаць нармальны промпт. Там яшчэ ў нейкі момант з'явілася мета-промпт-інжынерія, калі мы промпт робім адаптыўным, калі ў нас з'яўляюцца нейкія пераменныя, карацей, праграмы, якія нам пішуць з промпты, з пераменнымі. Промпт ствараецца там у залежнасці ад нейкіх абстракцый, усяго такого. Гэта сутнасць мета-промптынгу. У нейкі час, і гэта ўсё працавала добра, пакуль у нас чаты былі толькі з нейрасеткамі. У сэнсе, вось мы напрамкі нейрасет запісалі нешта ў чаце, яна нам адказвала там кодам, мы гэты код устаўлялі. Потым, з цягам часу, мы прыйшлі к крыху іншым паводзінам гэтых чатаў. Гэтыя чаты сталі праактыўнымі. Гэтыя чаты зараз нам пішуць код адразу.
мы ім кажам, што зрабіць, яны нам сразу пішуць код. Яны нам не просто адказ даюць, які нам трэба скапіраваць, уставіць, пераправерыць, яны самі гэты код пішуць, яны самі яго пераправяраюць, лінтэры запускаюць, тэсты запускаюць. Усё гэта робіць адзін чат. Гэта называецца агентныя паводзіны. Мы перайшлі ад проста размовы з чатам да агенцкіх паводзінаў, калі чат выконвае працу. І ў гэтых агенцкіх паводзінах атрымалася так, што чату не заўсёды дастаткова той інфармацыя, якая ў нас у праекце захоўваецца. І недастаткова тых прамптоў, якія мы пішам. Чатам, агентам, вось гэтым агенцкім чатам патрэбны яшчэ былі нейкія крыніцы дадзеных ведаў аб нашых праектах і аб тым, што мы хочам зрабіць. З гэтага вырасла цэлая галіна, называецца она Spec-Driven Development. Крыху пазней яшчэ паговорым пра яе. Але сутнасць гэтага падыходу Spec-Driven Development у тым, што мы прямо нашу праект у нашай GitHub рэпазіторыях дадаем яшчэ дадатковую дакументацыю для нашых агентаў. Гэтая дакументацыя, гэта звычайныя MD-файлы. Звычайныя MD-файлы, у якіх мы прапісваем, што ў нас за стэк на праекце, які ў нас ёсць асноўныя фічы. Калі мы працуем, напрыклад, з нейкай старой ці берем нейкую новую таску, мы можам у MD-файле прапісаць дакладна, што ў гэтай тасцы трэба зрабіць, і па пунктах напісаць, якія павінна крокі выканаць нейрасетка, каб закрыць гэтую задачу. Напрыклад, там напісаць клас, напісаць там некалькі эндпоінтаў у нашым API, напісаць тэсты на гэтыя эндпоінты і прагнаць гэтыя эндпоінты. Вось мы літаральна ствараем такі MD-файл, у якім будуць усе гэтыя чекбоксы, і чат, шаі-чат, агенцкі чат, ён падчас сваёй працы будзе гэтыя файлы выкарыстоўваць і літаральна будзе там галачкі ставіць, тушачкі сабе ставіць, што ён выканаў, што ён не выканаў. І гэта ўжо дапамагае яму працаваць даўжэй і больш якасна. І вось у нейкі момант мы зразумелі, што ў нас у праектах проста з'яўляюцца цэлыя папкі з гэтымі MD-файламі, у якіх апісаны гэтыя правілы працы з праектамі, і тады з'яўляецца кантэкстная інжынерыя. Бо мы разумеем, што ў нас ужо не проста промпты мы пішам, але мы збіраем цэлы кантэкст для нашага кліента, для нашага агента. І ў кантэкст гэты ўваходзіць і праект, і нашыя размовы з чатам, і нашыя папярэднія размовы, і дифы з гіта. Часам нават мы можам падцягваць там нейкія жыры, дапісанні, бізнес-патрабаванні, і таксама ўвесь шэраг гэтых MD-файлаў з дадатковымі апісаннямі, што як рабіць. Гэта ўсё кантэкст. Гэта ўсё інфармацыя, якая ўспрымаецца мадэллю для працы, каб даваць нам лепшы адказ. Таму промпт-інжынерія трансфармуецца ў кантэкст-інжынерыю. На сённяшні момант нам трэба разумець вось шмат такіх акалічнасцяў, як працаваць з гэтымі файлікамі, што ў іх пісаць, каб вынік быў лепшы. І менавіта праз кантэкст-інжынерыю мы можам, як інжынеры, добра ведаючы, добра разумеючы, як працаваць з кантэкстам менавіта ў нашым праекце, мы можам на менш магутных мадэлях атрымліваць вынік лепшы, чым атрымаў бы чалавек на магутных мадэлях, але без ведаў гэтага кантэксту і кантэкст-інжынерінг практык. Гэта такая затравачка пра промпт-інжынерінг, кантэкст-інжынерінг. Тут хуценька яшчэ раз, прампты, гэта ўсе паведамленні, якія мы дасылаем у нейрасетку. Супербазавае правіла. Наогул для ўсяго, не толькі для праграмавання, мы заўсёды ў прампце апісваем задачу абмежавання выгляд адказу. Заўсёды. Ёсць такое, што людзі, якія першы раз сутыкаюцца з гэтымі чатамі, яны проста пішуць, тыпу, зрабі мне то-то, і ўсё. І больш ніякага кантэксту. А сутнасць працы са шаета надаць як мага больш кантэксту. Канешне, у ідэале нам трэба мікраменеджыць. У ідэале нам трэба пісаць цалкам усю задачу, і тады яна будзе зроблена 100% дасканала. Але тады навошта нам гэтыя шаі патрэбны, мы самі можам зрабіць. Таму трымаемся балансу. Апісваем задачу. Абмежаванне. Што такое абмежаванне? Ну, гэта, напрыклад, выдай мне адказ на, не ведаю, там на канкрэтным стэку. Ну, вось у нас у праекце ёсць нейкі стэк, у нас няма асобнай дакументацыі, дзе прапісаны гэты стэк, праект у нас здаравенны, нейрасетка здаравенныя праекты дрэнна апрацоўвае, таму лепей адразу сказаць, што вось у такім-то стэку мерн. Мы выкарыстоўваем тут у нас мерн. Гэта будзе абмежаванне. Заставайся ў стэку мерн. Гэта джаваскриптовы стэк. Ну і выгляд адказу, звычайна, гэта што мы чакаем. Гэта можа быць там, не ведаю, ну, у праграмаванні гэта звычайна там, выдай мне праграмны код, так.
Калі мы працуем з нашымі інструментамі тыпу курсор, там выгляд адказу пісаць не патрэбна, таму што там это ўжо прапісана ў так званым сістэмным промпце. Курсор нам адразу будзе код пісаць. Але абмежаванні задачу апісваем. Раней яшчэ трэба было апісваць ролю. На сённяшні момант ролю не трэба апісваць. Калі хтосьці з вас чуў, што вось калі вы з чатам GPT працуеце, то чату GPT трэба сказаць, што ўяві сябе праграмістам, дай мне там код на такое-то, гэта ўжо не актуальна. Нейрасеткі самі вельмі добра разумеюць па задачы, якую ролю на сябе трэба прымерыць. Вось. Ну і базавыя правілы, тыпу папрасіць падумаць, папрасіць задаваць удакладняючыя пытанні. Гэта ўсё працуе. Цалкам з нейрасеткамі на сённяшні момант працуе якая штука. Вось уявіце сабе, што нейрасетка у вас гэта жуніор-спецыяліст, якому вы проста, можаце проста прапісаць усё дасканала, і тады ён зробіць на 100% класна задачу, а можаце напісаць крыху менш дасканала, і ён зробіць там на 50% гэтую задачу. Але факт у тым, што вы з нейрасеткай камунікуеце прыкладна як з жуном. Вы не камунікуеце як з машынай. Вам не трэба уяўляць, што там няма чалавека. Вы пішаце так же, як вы пісалі задачу джуну. Вы даеце тыя ж дадзеныя ўваходныя, якія давалі б там свайму джуну. Таму што ўсе гэтыя нейрасеткі, інструменты, яны вучыліся, на нашым кодзе, на нашых размовах. І таму з імі трэба размаўляць прыкладна тым жа чынам. Асноўнае паняцце, якое самае складанае или самае галоўнае ў працы з нейрасеткамі і ў праграмаванні з нейрасеткамі, гэта кантэкст. Значыцца, у нейрасетак, якія працуюць з тэкстам, ды не толькі з тэкстам, у іх ёсць так званы механізм attention механізм. Яго, дарэчы, упершыню прапанаваў Дзіма Багданаў, наш з вамі сваяк у 13 годзе. І гэта увага, гэта колькасць, літаральна колькасць сімвалаў, якія можа трымаць нейрасетка ва ўвазе. І гэта пэўная колькасць. Вы, калі я вам паказваў сайт вось гэты OpenRouter, вы бачылі context length параметр. Гэта адпаведна значэнне колькасць кантэксту ў пэўнай мадэлі. Вось у GPT 5.4 памер кантэксту 1 мільён токенаў. Ён вымяраецца ў токенах. Гэта што значыць? Гэта значыць, што сума ўсіх вашых паведамленняў і ўсіх адказаў нейрасеткі, калі яна перавышае 1 мільён, пакуль што будзем казаць сімвалаў, то значыцца нейрасетка пачынае галюцынаваць. Яе увага пачынае прасоўвацца на больш свежую інфармацыю, а старую інфармацыю яна забывае, яна выпадае з attention, з увагі, і нейрасетка выдумляе гэтую інфармацыю. Таму вельмі важна нам, калі мы ў чатах працуем, сачыць за тым, каб мы не выходзілі за ліміт гэтага кантэксту. Сучасныя інструменты звычайна пішуць у чатах, што вось там занята 60% кантэксту, 70, 80, як гэтая велічыня набліжаецца да сотні, то мы ці самастойна пераўтвараем чат, ці там ёсць розныя спосабы, як можна застацца ў тым жа чаце, але кантэкст не моцна згубіць. Можна, напрыклад, папрасіць самарызаваць увесь папярэдні кантэкст, перанесці гэтую самарызацыю ў новы чат і працягнуць працу. Некаторыя інструменты гэта аўтаматычна робяць. Але разуменне таго, што ёсць кантэкст, гэта суперважна. Праз гэта мы не працуем заўсёды ў адным чаце, праз гэта мы намагаемся надаваць мінімальную колькасць інфармацыі, праз гэта мы разумеем, што, напрыклад, працаваць з маналітамі будзе складана, таму што 1 мільён токенаў гэта не так уж і шмат. Там трэба сказаць, што токен гэта не сімвал, гэта токен адрозніваецца ад дакладней, один токен можа змяшчаць розную колькасць сімвалаў у залежнасці ад таго, якую кадзіроўку мы выкарыстоўваем. І з гэтага пункту гледжання, напрыклад, калі мы кірылічныя кадзіроўкі выкарыстоўваем, то ў нас кантэкст хутчэй забіваецца, бо праграмы, якія разбіваюць тэкст на токены, яны называюць токенізатары, яны вось лепей працуюць з лацінкай, чым з кірыліцай. Таму на ангельскай мове проста кантэкст больш павольна размяркоўваецца, мы можам даўжэй працаваць. Вось адзіны мінус працы там на беларускай ці расійскай ці украінскай мове з нейрасеткамі, кантэкст хутчэй выядаецца. Але не крытычна. Дык вось, 1 мільён кантэксту гэта не так шмат. Гэта, прыкладна сярэдняга памеру мікрасервіс. Гэта дакладна не маналіт. Гэта некалькі, можа быць, десяткаў тысяч строк кода эфектыўнай працы. То бок, калі вы думаеце, як вы думаеце, што нейрасетка сможа там ваш праект праз праграмы, які мы сёння паглядзім, зразумець, асэнсаваць, па ўсяму праекту вам адказваць, то гэта не так працуе.
у нейрасеткі не загружаецца ўвесь код вашага праекту. Звычайна інструменты аналізуюць, што яны аналізуюць? Яны аналізуюць код, які адкрыты вось цяпер у вас, у вашым, напрыклад, у вашай IDE-шцы, адкрытыя ўкладкі. Яны аналізуюць, калі ў іх ёсць доступ да LCP, яны аналізуюць увесь залежны код, яны аналізуюць праз 3-сітер код, то бок яны падцягваюць увесь код, які напрамкі звязаны з вашым кодам. І больш за тое, яны падцягваюць не сам код, а метаінфармацыю, каб скараціць памеры кантэкста. І да гэтага яшчэ накладаецца шмат рознай інфармацыі. Ваш код можа запускацца, дэбаг інфармацыя можа дадавацца якаясьці дадатковая метаінфармацыя. Клод-код, напрыклад, любіць грэпаць ваш праект і праз грэпы шукаць невідавочныя спасылкі на той код, які вы зараз рэдагуеце. Таму кантэкст на праекце там, на 10 000 строк коду можа убівацца на шмат больш строк коду, умоўна кажучы. І ён можа хутка разрастацца. Вось. Як з гэтым працаваць? Зноў ж такі, з маналітамі, там складана. З маналітамі складана працаваць, там трэба яшчэ пачакаць. Калі у вас здаравенны маналіт з здаравеннай колькасцю коду, як у вас ён добра падзелены на лагічныя сектары, то можна пэўным чынам там абмяжоўваць файлы і працаваць з нейкімі асобнымі файламі. Цалкам вось гэты кантэкст, памер кантэксту, гэта паталок для мадэляў. У сэнсе мы, як чалавецтва, пакуль што не прыдумалі лепшую архітэктуру мадэлі, у якой бы можна было кантэкст гэтай зрабіць бязмерны. А гэта, вы разумееце, гэта такая мара. Бязмерны кантэкст, можна ўсё, што заўгодна заладаваць, і ўсё класна будзе працаваць. Дык вось архітэктура, на якой мы зараз працуем з нейрасеткамі, яна называецца Large Language Models, пад архітэктура Generative Pre-trained Transformers, у іх ёсць паталок. У іх чым большы кантэкст, геаметрычная залежнасць вылічальных магутнасцяў ад памеру кантэксту. Чым большы кантэкст, тым больш у стэпені патрабуецца вылічальных магутнасцяў. Вось. І хуткасць таксама падае. Таксама з кантэкстам ёсць прикол. Вось мы бачым тут 1 мільён кантэксту, і нам падаецца, вау, як класна. Давайте вось, напрыклад, увядзем які-нибудь опус. Опуса, які кантэкст зараз. Таксама 1 мільён. Карацей, бывае такое, што ў мадэлі вот тут пакінемся. Вось у кодекса 400 000 токенаў, а у 5.4 1 мільён. Падаецца, ўсё, трэба ісці на 5.4, там кантэкст здаравенны, будзе лепей працаваць. Але не ўсё так проста, бо тут, дарэчы, не прапісана. Звычайна, калі кантэкст у мадэлю перавышае 200 000 токенаў, то ён становіцца ўдвая даражэйшым. І гэта значыць, што мы як распрацоўшчыкі, калі мы працуем праз, напрыклад, не падпіску, а праз API, і калі мы ведаем, як працуе кантэкст, і што ў пэўны момант ён становіцца даражэйшы, мы можам эканоміць грошы сабе і сваёй кампаніі, проста ствараючы новыя чаты. Чаму кантэкст становіцца даражэйшы? Таму што ўсе мадэлі, яны stateless. Гэта таксама вельмі важна разумець. Вось кожны раз, калі вы пішаце штосьці ў ChatGPT, у курсоры, дзе заўгодна, кожны раз мадэль апрацоўвае цалкам увесь чат, які ў вас ёю ёсць. Не толькі апошнія паведамленні, а цалкам усю перапіску з усімі вашымі паведамленнямі, з усімі адказамі. Яна пралічвае яе ўсю. І праз гэта кожны новы запыт, ён будзе па вылічальных магутнасцях больш даражэйшы. З гэтага пункту гледжання ёсць сэнс вось пераўтвараць чаты. Ладно, але гэта я ў падрабязнасці скаціўся. Кантэкст, ось такая штука. Ведаем, што ён ёсць, ён абмежаваны. Калі мы выходзім за межы кантэксту, то пачынаюцца галюцынацыі, пачынае сетка пісаць абздурны код, і чым большы кантэкст, тым хутчэй вытрачаюцца грошыкі, як мы працуем праз API. Давайте перайдзем да самай, напэўна, самай карыснай часткі, тое, што можна будзе потом пагуліць. Я паспрабую тут хуценька распавесці, якія спосабы выкарыстання штучнага інтэлекту ёсць у праграмаванні на сённяшні момант. Вось яны усе. 5. Пра кожны з іх можна асобную лекцыю рабіць, але давайте хуценька прабяжымся, і потым я ў курсоры, напэўна, хутка пакажу, як гэта працуе. Все пачыналася з тап-кампліта. Гэта калі, ці тап-камплішн, гэта калі вы пішаце нейкі код, і вам адразу за курсорчыкам прапаноўваецца, што трэба ўставіць. Гэта рабіў GitHub Copilot, дарэчы, самым першым. Потым з'явіліся бейс-чаты, то бок чаты ўбудаваныя ў інструмент. Чат убудаваны ў Visual Studio Code. Не трэба хадзіць у браузер,
каб з чатам GPT паразмаўляць, можна адразу гэта зрабіць у вашай IDE-шцы, і яшчэ гэты чат будзе ведаць там кантэкст вашага праекту адразу. Не трэба будзе запампоўваць асобна файлікі з вашым праектам. Пасля гэтага з'яўляецца, я тут паблытаў месцамі, Next Edit Suggestions, суперкрутая штука, праз якую я дагэтуль сижу ў курсоры і не магу там перайсці ў клод-код. Мне вельмі падабаецца, што я магу, я люблю код вычытваць. Next Edit Suggestion — гэта калі вы пішаце перапісваеце, напрыклад, нейкі код, і вам ваш IDE-шка адразу прапаноўвае ва ўсіх месцах, лагічна звязаных з гэтым кодам, зрабіць аўтаматычнае змяненне. У межах аднаго файла, нават у межах розных файлаў. І літаральна ваше праграмаванне выглядае так, што вы змяняеце назву, не ведаю, часткі класу, а потым проста ціснеце там 8, 10, 12 разоў таб, і у вас усе функцыі, якія ўключалі старую назву класа, усе нейкія там канстанты, ўсё, што заўгодна, яно ўсё змяняецца. Частку гэтай працы можна было б зрабіць праз рэфактаринг, праз лінтинг, праз статычны аналіз коду, але ёсць такія месцы, дзе гэта статычна не зробіцца, дзе шаі просто тебе паказвае момант, які ты мог бы не заўважыць. Потым у нас з'яўляецца агентны чат, тое, пра што я вам распавядаў, гэта калі чат ужо самастойна піша код, вы напісалі, што зрабіць, і ён пайшоў, напісаў вам код. І вы толькі гэты код праверілі. І апошні тренд, які таксама развіваецца, гэта background agent чат. Гэта калі вы... звычайны чат у вас на кампе працуе, і раней ён вам блакаваў працу з файламі. Сёння вы можете цалкам зрабіць некалькі чатаў у курсоры, напрыклад, працаваць у адным чаце з адной задачай, у другім з другой, і як і не памыляюся, ён вам просто, калі вы працуеце ў межах GitHub, напрыклад, ці Git-рэпазіторыі, ён вам зробіць розныя work-tree, і потым вам трэба будзе іх змержыць, калі былі канфлікты. То бок блакіроўка ёсць, але ўжо не такая жорсткая. А бэкграунд-агенты — гэта калі вы даеце задачу, адпраўляеце ее ў бэкграунд рэжым, і агент гэтую задачу у сябе на сервере, дзесьці ў воблаке, без вашага уплыву робіць, і потым робіць pull-request, адпраўляе яго ў GitLab ці ў GitHub, і вы ўжо pull-request глядзіце. То бок ніяк наогул вас не блакуе у працы. Вы можете працягваць падчас выканання гэтай задачы, працаваць там са сваімі задачамі ў курсоры, а потым просто паглядзець, які там pull-request прилетеў. Гэта Cloud Agents ці Background Agents. Ось 5 асноўных спосабаў выкарыстання шаі. Вакол іх усё зараз ідзе. І папулярныя канцэпты, пра якія таксама трэба ведаць. Па-першае, Model Context Protocol. Гэта пратакол, які прапанаваў Anthropic, і які сёння стаў... Гэты пратакол зараз кіруецца яшчэ Linux Foundation, ён стаў адзіным пратаколам па расшырэнні магчымасцяў усіх нейрасецевых штучна-інтэлектуальных інструментаў. Калі вам трэба там, напрыклад, зрабіць інтэграцыю вашага штучна-інтэлектуальнага асістэнта з вашай жырай, то вы выкарыстоўваеце Model Context Protocol. Супер просты пратакол, насамрэч, там літаральна некалькі эндпойнтаў трэба рэалізаваць. І гэта вось дэ-факта такі агульны API, які дазваляе падлучаць розныя інструменты да розных інструментаў. Гэтых пратаколаў насамрэч ёсць яшчэ шэраг іншых, ёсць agent-to-agent ад Google пратакол, но MCP ён базавы, ён грунтоўны, вам як праграмістам трэба хаця б ведаць, як ён выглядае. Праграмаваць вы хутчэй за ўсё не будзеце самастойна інструменты, якія працуюць па MCP, толькі як вы не з'яўляецеся AI-лідом унутры кампаніі, бо як вы будзеце AI-лідом, то вы будзеце хутчэй за ўсё інтэграцыя з вашымі унутрымі сервісамі пісаць. Але, пачытайце, што гэта такое, больш за тое вы будете MCP-сервера выкарыстоўваць у сваіх інструментах. Там, не ведаю, будете фігму падключаць сябе для сябе ў курсор, будете падключаць які-небудзь браузер-тул. Гэта інструмент, які дазваляе шаі праклікваць у браузеры сайты, напрыклад, і адтуль інфармацыю браць. Вось. І другая канцэпцыя, якая месяцы 3 таму набрала папулярнасць, это я вам ужо казаў пра яе, Spec-Driven Development. Яна даўно ўжо з'явілася, але вось як канцэпт яна развіваецца, паўгады, можа, як яна развіваецца. Гэта пра MD-файлікі. Як правільна структураваць і што пісаць у MD-файлы, каб штучны інтэлект працаваў лепей. Таксама тут можна рабіць воркшопы на 10 лекцый. Я вам просто пакіну назву двух самых галоўных фреймворкаў у SDD. Гэта SpecKit ад Google і гэта BMET. Як будзе цікава, пачытайце. SpecKit — гэта штука, якая расказвае, як настроіць
гэтыя MD-файлы так, каб яны самі сябе абнаўлялі і якасць выканання працы адпаведна вырастала, і там вы будете ствараць MD-файлы на кожную задачу асобная. То бок у вас на кожную задачу будзе свая спека. BIMED крыху іншы падход, там з дапамогай MD-файлаў вы ствараеце розныя ролі. То бок вы кажаце асістэнту, што вось у працы, напрыклад, з задачамі з гэтага праекту ты фронтендер, у працы з задачамі з гэтага праекту ты бэкэндер. А як табе трэба гэта ўсё пратэставаць, то ты тэсціроўшчык. Гэта прям прапісваецца ў MD-файлах, у пэўную архітэктуру выкладваецца, і потым ваш агент, працуючы па BIMED, ён нібыта эмулюе цэлую кампанію і выконвае задачы яшчэ лепей. Ёсць адзіны мінус у Spec-Driven Development, токенаў траціць нашмат больш, чым калі бы проста пісалі промпты. То бок гэта можа быць даражэй для кампаніі, але якасць нашмат лепшая. І вось кампілятары Rustу антропікі пісалі менавіта з выкарыстаннем Spec-Driven Development падходаў. Ёсць яшчэ, я вам казаў, што у Амазона ёсць IDE-шка пад назвай Cairo. Я вам яе зараз хуценька покажу. Яна цікава ў кантэксце Spec-Driven Development у тым, што гэта адзіная IDE-шка, якая увесь свой экспірыенс вакол Spec-Driven Development закручвае. Вельмі класна. Можна яе спампаваць сабе, там ёсць бесплатны цір, можна паспрабаваць іх Spec-Driven Development. Як вы спампуеце, гэта Visual Studio Code, яны ўсе гэтыя IDE-шкі на Visual Studio Code пабудованыя. Але тут ёсць укладачка Cairo, і ў ёй вы можете ствараць спецыялізацыі і стилінг-дакументацыя. Стилінг-дакументацыя — гэта просто дакументацыя пра ваш праект дадатковая, а вось спецыялізацыі — цікавая штука. Я, напэўна, зараз не буду вам паказваць. Я ці пакажу, давайте. Карацей, калі вы ствараеце спецыялізацыю, IDE-шка аналізуе, што у вас за праект зараз адкрыты. У мяне тут такая адкрыты, напэўна, я не памятаю, што тут. У мяне тут адкрытая мая навучаючая платформа, навучальная. І ён просто вам створыць асобную папачку Cairo, у ёй будзе знаходзіцца папка са спецыфікацыяй, і ў чаціку ён прапануе стварыць спецыфікацыю. Нешта зараз не спрацавала. Карацей, ён вам створыць спецыфікацыю архітэктурную, ён вам створыць спецыфікацыю дызайнерскую, прям з апісаннямі таго, што трэба зрабіць. І далей вы просто гэтыя спецыфікацыі можете падправіць, галачкамі паставіць, што трэба рабіць, што не трэба, нажаць Run, і па гэтых спецыфікацыях Cairo пойдзе выконваць працу. Пры гэтым з пункту гледжання артефактаў у вас просто з'явіцца новая папка, у якой будзе некалькі новых MD-файлаў. На вашу таску 2 новых MD-файлы. Архітэктурная спецыфікацыя, дызайн-спецыфікацыя. Але Amazon зрабілі у Cairo яшчэ інтэрфейс, каб гэта ўсё прыгожа выглядала і каб з гэтым можна было прыгожа працаваць. Вельмі раю. Амазонаўцы малайцы, чамусьці больш ніхто так не робіць, але гэта супер крута, асабліва калі вы любіце вось па SDD працаваць, класічнаму SDD. Гэта даволі падобнае. Так, самая новая канцэпцыя, якая з'явілася як спецыфікацыя, дарэчы, таксама антропікі яе прапіхнулі, праціснулі, гэта сабагенты, скілы. Пра гэта ў мяне ёсць воркшоп асобны у эвалюцыі кода на 3 гадзіны, таму тут не ведаю, хутка зараз распавяду, што гэта. Калі вы просто працуеце з чатам, напрыклад, вось курсор, так выглядае, зноў ж такі, звычайна Visual Studio Code. І вось тут у мяне справа ёсць чат. Як я буду просто працаваць з чатам, то я тут буду штосьці пісаць, мне курсор будзе штосьці рабіць, пісаць там у адказ, правіць код, і ў мяне будзе чат гэты расці, але мы будзем у межах аднаго чату працаваць. Калі я ствару некалькі сабагентаў, сабагенты ствараюцца ў курсоры дастаткова проста, далей пакажу. Сабагенты — гэта проста MD-файл, у якім сказана, што уяві сябе праграмістам, бэкэндерам, выкарыстоўваючым тыя стэк, і вось ты робіш менавіта такія-то задачы. І потым у межах чату, калі ў мяне будзе некалькі такіх сабагентаў, напрыклад, бэкэндер, фронтендер і тэсціроўшчык, то ў межах чату, калі я буду задаваць промпт задачы, напрыклад, я напишу яму: зрабі мне там функцыянал па падліку курэй у курятніку. І ён адразу, чат, курсор адразу зразумее, што тут у праекце ёсць бэкэнд, фронтенд, напэўна, для курятніка трэба і бэкэнд, і фронтенд, і ён выклікае
моих сабагентаў. Што значыцца ён выклікае сабагентаў? Это значыцца, што чат пад капотам распаралеліцца на некалькі адразу. У адной галіне бэкэндерскі сабагент будзе пісаць бэкэнд, у другой галіне фронтендер будзе пісаць фронтенд. Для мяне, як для карыстальніка, гэта будзе выглядаць, нібыта я застаюся ў тым жа чаце. Я просто буду бачыць тут, як бегуць нейкія логі аб тым, як працуе бэкэндер і фронтендер. Але для курсора гэтае разгалінаванне, гэта цалкам два новых чаты. У кожнага з гэтых чатаў свой асабісты кантэкст. І вось у гэтым круцізна сабагента. У тым, што яны запускаюцца кожны ў сваім кантэксце, выконваюць задачу, аддаюць вынік у галоўны чат і такім чынам не раздраконіваюць кантэкст галоўнага чату. Вось у гэтым фішка сабагентаў. Яны ёсць ва ўсіх крутых інструментах зараз, у Клод-кода ёсць сабагенты, у курсоры ёсць сабагенты, паўсюль яны ёсць. Яны дапамагаюць яшчэ лепей працаваць з кантэкстам. Ну і разам з сабагентамі заўсёды узгадваюць скілы. Скілы гэта ўжо больш не такая крутая штука. Скілы гэта просто больш падрабязнае апісанне таго, што могуць рабіць сабагенты падчас сваёй працы. То бок у вас можа быць сабагент бэкэндер, сабагент фронтендер, і можа быць скіл, напрыклад, напісання дакументацыі. Гэта таксама будзе літаральна MD-файл, якім будзе прапісана, як для вашага праекта ствараецца дакументацыя, па якіх правілах. І, напрыклад, калі бэкэндер закончыць сваю працу, ён можа выкарыстаць скіл напісання дакументацыі і напісаць дакументацыю адпаведным чынам, так, чтобы вы потым яе не выпраўлялі. Ось. І звычайна гэтыя скілы, сабагенты, яны выкарыстоўваюцца ў пары і дапамагаюць нам яшчэ лепей пісаць праекты. Вось. І з цікавага апошняга гэта праграмаванне голасам. Ну, я хацеў паказаць, але мой асістэнт сёння адмаўляецца чамусьці размаўляць са мной. Ёсць шэраг праграм, якія дазваляюць набіраць, ну, просто я кажу ў мікрафон, і ў мяне штосьці адразу набіраецца. Давайте я яшчэ раз паспрабую. Ось я нажимаю option. Прывітанне, зрабі, калі ласка, эндпойнту, якім бот адказвае прывітанне курятнік. І ладно. Мой асістэнт не працуе, напэўна, таму што ён зараз запіс запісвае яшчэ. Але гэта цалкам слушны падыход. Зараз людзі і праграмісты, яны выкарыстоўваюць гэтыя інструменты, каб набіраць голасам. Чаму? Таму што нам у век штучнага інтэлекту нам трэба пісаць вялікую колькасць апісальных тэкстаў. То бок мы пераходзім ад таго, што раней мы пісалі код, да таго, што мы зараз даем інструкцыі. І гэтыя інструкцыі нават код могуць не ўтрымліваць у сабе. І таму супервялікую папулярнасць набываюць зараз набіраюць вось гэтыя інструменты, якія дапамагаюць проста голасам дыктоўваць, бо гэта тупа хутчэй. І нават там мае прафесійныя праграмісты, яны нават забіваюць на фармальнае апісанне. Бо калі ты першы раз садзішся з мікрафонам і з чатам GPT з курсорам працаваць, ты такі думаеш доўга, думаеш, як сказаць, а ў выніку атрымліваецца, што прасцей проста выкінуць свой поток думак, і шаі дастаткова добра яго зразумее. Таму, калі вы не спрабавалі voice input у курсоры ці проста нейкія праграмы для галасавога набору, то вельмі раю. І яны могуць, ну, даволі паскараць вашу працу. Можна гэта паралельна выкарыстоўваць са звычайным наборам. З такіх праграм ёсць две самых буйнейшых, Whisperflow і Whisper, але я выкарыстоўваю праграму ад нашага беларуса, ад майго таварыша, называецца яна Eevee App. На жаль, канешне, дрэнная зараз у мяне атрымалася прома гэтай праграмы, бо не спрацавала нармальна, но ўсё роўна вам пакажу. Eevee, заадно, як будете выкарыстоўваць, можете падтрымаць нашых беларусаў, eevee.so. Яны і голас распазнаюць, і даволі файна яго ўстаўляюць на розных мовах, яны запісваюць мітынгі, я зараз вось наш запісваю мітынг, потым мне будуць прыгожыя мітынг-ноуты і цалкам поўнасцю уся расшыфровка. Вось. І там ёсць проста ўбудаваны асістэнт, з якім можна паразмаўляць. І апошні спосаб выкарыстання цікавы, пра які не ўсведаюць, гэта ж інтэграцыя ў браўзеры. З праграмаваннем яно напрамкі не звязана, але вось, напрыклад, я выкарыстоўваю Dia браузер, бесплатны аккаунт, я ўжо даўным-даўно яго, даўно сижу на Dia, это за браузер кампані, яны Arc раней рабілі браузер. У іх ёсць шаі інтэграцыя, то бок тут ёсць проста звычайны чат. Вось. Гэта звычайны чат, які мае доступ да кантэксту адкрытай старонкі.
І гэта бывае суперфайна у працы з дакументацыяй. Калі вы часцяком працуеце з дакументацыяй, то вы можете просто адкрыць гэты чат і спытаць у чата, дзе там што ў гэтай дакументацыі ёсць, ці папрасіць тлумачэнне. Ці вы можете нават сюды закінуць некалькі старонак у гэты кантэкст з дакументацыі, папрасіць параўнаць, ці штосьці знайсці. Гэта даволі зручна, суперзручна. Таксама вельмі зручна праз гэты чат, напрыклад, чытаць артыкулы на іншых мовах, якіх ты не ведаеш. Праграмаванне таксама можа прыгадзіцца. Код пісаць тут, канешне, мы не пішам у гэтым чаце, але вось такім чынам можна папрацаваць. А зараз давайте хуценька паглядзім проста на тэхнічнае выкананне курсора. Цалкам, што гэты нам інструмент дае і на што там трэба звярнуць увагу і чаму я яго цалкам люблю. У мяне адразу кажу на курсоры $20 падпіска. Мне яе хапае не на шмат працы. Звычайна я на месяц трачу больш. Таму што мне яшчэ падключаны так званы Pay as you go. Калі я выходжу за межы падпіскі, то я пачынаю плаціць за кожны запыт да мадэляў. Курсор гэта звычайная Visual Studio Code, але яна не сумяшчальная з апошнімі версіямі Visual Studio Code. І, дарэчы, ва ўсіх гэтых AI First IDE-шак ёсць праблема ў тым, што яны не паспяваюць за Visual Studio Code актуалізаваць ядро. Праз гэта шматлікія плагіны працаваць не будуць. Не шматлікія, а некаторыя плагіны не будуць працаваць у курсоры, у Windsurf. Найбалючы плагін, які тут не працуе, гэта GitHub Copilot. Чаму ён не працуе, цалкам зразумела, бо GitHub Copilot вельмі моцна завязаны на новыя фішкі Visual Studio Insider Edition, і таму ў курсоры мы не можам запусціць GitHub Copilot, але нам тут асабліва не патрэбны. У курсоры ёсць усе тыя штукі, пра якія я казаў, плюс да таго ж у курсор можна ставіць плагіны сторонніх вендараў. Напрыклад, у мяне тут ёсць Codex ад OpenAI і Claude Code. Claude Code я паставіў проста для цікаўнасці, бо сам як Claude Code не выкарыстоўваю, ён тут стаў, ён тут працуе. Кодекс у меня у курсоре стаіць адмыслова, таму што я, акрамя курсора, яшчэ плачу $20 чату GPT. Не ўсе ведаюць, што за $20 чата GPT вы яшчэ атрымліваеце доступ да іх кодинг-асістенту Codex. З маленькімі лімітамі, але ўсё ж такі, як у мяне сканчваецца падпіска на курсоры, то некалькі дзён я магу яшчэ Codex спакойна выкарыстоўваць з апошнімі мадэлямі. І Codex даволі файны. Галоўныя налады ў курсора. Давайте нават не з налад пачнем, а просто з таго, пра што я распавядаў. Што такое Tab Completion? Tab Completion — гэта, ось я пишу там, не ведаю, константа у меня нейкая. Тут давайте закрыем все, што не патрэбна. Это у меня проект майго бота для суполкі. Не трэба ведаць. Ён наго напісан, асабліва не трэба ведаць, што тут ёсць. Я пишу нейкую новую пераменную, і мне адразу прапаноўваецца на падставе таго кантэксту, які курсор бачыць у межах гэтага файла, якую пераменную я хочу стварыць. Гэта Tab Completion. То бок я нажимаю Tab, і мне ўстаўляецца назва гэтай перамены нават з яе значэннем. Калі б у мне быў пусты файл, я б напісаў, напрыклад, print двукоссе, то хутчэй за ўсё курсор бы мне прапанаваў Hello World. Ось так працуе Tab Completion. Tab Completion даволі хуткая штука. Яе мэта працаваць хутка, бо як доўга гэтыя прапановы будуць працаваць, мы іх просто не будзем выкарыстоўваць. І праз тое, што яна хуткая, яна даволі тупенькая. Бо яна, каб быць хуткай, яна не можа выкарыстоўваць кантэкст усяго праекту. Звычайна Tab Completion выкарыстоўваюць кантэкст файла, у межах якога гэты Tab Completion запускаецца. Потым Next Edit Suggestion. Вось тая штука, пра якую я казаў, якая эканоміць шмат часу. Вось у меня тут ёсць нейкая пераменная константа try create coffee pool. Давайте напишем try create or update. Вось у меня спрацоўвае зараз Tab Completion update. Окей. А далей тут не заўсёды гэта спрацоўвае. Вось далей у меня працуе Next Edit Suggestion. Мне курсор адразу кажа, што вось гэтыя две канстанты можна перайменаваць і значэнне іх таксама змяніць, таму што ў цябе ўжо try or update. Я нажимаю Tab, і ў мяне змяняецца ўсё. Далей мне курсор падказвае, што і назву наступнага канстанты таксама можна змяніць, я змяняю. Далей ён бачыць, што ў мяне і тып называецца create, а тут ужо create update. І я просто цісну Tab, некалькі разоў Tab, часам ён не спрацоўвае, трэба самому курсор паставіць на нужнае месца Tab. І такім чынам
разоў 5 панажимаючы тап, у мяне цалкам увесь клас будзе гатовы. Зразумела, што гэта можна было б зрабіць проста рэфактарынгам праз лінтинг, але, калі у тебе там ёсць строкавыя пераменныя, калі у тебе яшчэ ў смежных файлах ёсць нейкія залежнасці, то вось гэтыя Next Edit Suggestion яны дапамагаюць. Next Edit Suggestion у курсора самыя лепшыя, самыя перадавыя. Лепей за курсор ніхто іх не робіць. Яны ёсць яшчэ ў Windsurf, яны ёсць у JetBrains IDE-шках. Дарэчы, у JetBrains свая цалкам інфраструктура цікавая. Яны такія інтэгратары, яны інтэгруюць у сабе кучу усялякіх розных інструментаў, але іх Next Edit Suggestion ўсё ж такі таксама менш магутныя. Яны працуюць на менш магутных мадэлях. Таму я на курсоры застаюся, напэўна, толькі праз вось гэтыя Next Edit Suggestion. Каб яны мне не былі не патрэбныя, то я б проста ўжо праграмаваў там усё ў клод-кодзе, не парыўся. Але я на іх падсеў вельмі моцна. Далей мы ідзем у чат. Вось так включаецца чат. Як выглядае тут чат? Даволі проста. У чата ёсць некалькі рэжымаў: Ask, Debug, Plan і Agent. Рэжым Ask — гэта калі нам трэба проста паразмаўляць з праектам, калі мы не хочам, каб чат пісаў код. Мы хочам, каб ён толькі нам адказваў у чаце, не чапаў код. Тады мы выкарыстоўваем AskMod. Вельмі зручна паразмаўляць пра праект, спытаць там, што ім адбываецца, дакументацыю нейкую. Далей ёсць план-мод. Гэта мод, у якім мы можам папрасіць стварыць план па апрацоўцы нейкай задачы. Напрыклад, мы прапісваем нашу задачу, наш кодинг-таск, і курсор нам створыць план з чекбоксамі. Мы можам гэты план выправіць неяк, падправіць, і потым адразу гэты план закінуць у Agent-мод. А Agent-мод — гэта ўжо мод, адпаведна, які проста каўбасіць код самастойна, прычым можна наладзіць яго, каб ён каўбасіў код цалкам без вашага ўплыву. Бо звычайна ўсе гэтыя інструменты, яны пішуць код, але калі ім трэба выканаць нейкую тэрмінальную каманду, яны заўсёды просяць інпута ад нас. Таму што тэрмінальныя каманды могуць быць розныя. ШАІ можа згалюцынаваць, зрабіць нейкую-небудзь тэрмінальную каманду, якая знесе базу дадзеных. Не вельмі будзе прыемна. Таму звычайна мы пацвярджаем усе тэрмінальныя каманды, але можна ўключыць Brave рэжым, у якім агент будзе самастойна ўсе каманды пэўны час запускаць. І ёсць яшчэ debug-мод, але debug-мод, ён, я не бачу, каб яго шмат выкарыстоўвалі. Гэта нібыта для рэфактарынгаў, для дэбагаў, калі его задача рэфактарынгу ці дэбагу, то там уключаецца крыху іншы сістэмны промпт. То бок для кожнага з гэтых рэжымаў пад каробкай у курсора прапісаныя розныя промпты. Я іх называю сістэмныя промпты, таму што мы як карыстальнікі гэтага промпта не видим. Гэта называецца, не бачым. Гэта называецца сістэмны промпт. І для кожнага з гэтых рэжымаў даступныя свае інструменты. То бок для Ask рэжыма, напрыклад, няма інструмента write-код, а для Agent рэжыма гэты інструмент ёсць, таму што ў Agent рэжыме ШАІ павінен мець доступ да файлавай сістэмы і павінен мець магчымасць уносіць код. Таксама тут ёсць селектар для мадэляў. І мадэлі тут, якія вы бачыце, гэта мадэлі, якія я самастойна сабе тут прапісаў. Бо налада гэтых мадэляў, яна крышачку ў курсора складаная. Я вам пазней распавяду, як яна выглядае. Але вы бачыце, у мяне тут асноўным топавыя мадэлі. У мяне тут ёсць кодекс, як я і казаў, GPT-5.4, Sonnet 4.6 і Opus 4.6. Кожную з гэтых мадэляў я магу абіраць і выкарыстоўваць. Што цікава, у межах працы з курсорам ты можаш абраць одну мадэль, папрасіць яе выканаць работу. Як табе не спадабаецца адказ гэтай мадэлі, ты можаш у гэтым жа чаце абраць іншую мадэль і напісаць «перарабі». І у цябе проста іншая мадэль зробіць ты же самы кусок працы. Бо зноў ж такі, усе гэтыя мадэлі, яны stateless. Кожны раз, калі мы адпраўляем нейкае паведамленне, бярэцца ўся гісторыя чату і адпраўляецца ці ў старую, ці ў новую мадэль. Даволі зручна бывае. І ўсё. І ў гэтым весь чат скончваецца. Там ёсць яшчэ некаторыя каманды, якія могуць быць карысныя, але мы іх зараз пабачым у працэсе знаёмства з наладамі. Пераходзім у налады курсора. Адразу ў наладах мы пабачым, што курсор можна выкарыстоўваць у двух так званых UI-рэжымах — Agent і Editor. Як мы ўключым Agent рэжым, то ў нас фокус з файлавай сістэмы і з файлаў змясціцца на размову з чатам і на самі чаты з курсорам. Гэта зроблена для вайб-кодераў. Курсор таксама намагаецца набыць аўдыторыю людзей, якія
ці не хочуць з кодам разбірацца, ці нават не ведаюць праграмавання, але каб яны таксама курсорам карысталіся. Таму яны зрабілі UI мод эдженту, якім, ось, бачыце, па дэфолту няма вялікай колькасці коду, і людзі не пужаюцца. Ну, але мы застаемся ў эдітар-модзе. І калі мы перайдзем у сеттингі, то ў сеттингах тут усё даволі проста, але і даволі шмат усяго. Па-першае, ёсць налады агентаў. Як я вам казаў, агенты могуць працаваць по-рознаму. Па-першае, у іх можа быць чарга. Вы можете запускаць некалькі чатаў паралельна, і яны будуць паралельна працаваць, і вы можете задаць, колькі гэтых чатаў паралельна можа быць, вы можете задаць, ці павінны агенты рабіць код-рэв'ю пасля таго, як яны выканалі каманду, то есть, то бок самі сябе пераправерыць. Гэта звычайна каштуе больш грошай, але, ну, агент сам сябе пераправерыць. Часам бывае добра. І разнастайныя іншыя настройкі. Тут можна задаць наладу, каб у вас агент, як сканчвае працу, зрабіў такі гук дзынь-дзынь, каб вы чулі, што гэта здарылася, што задача выкананая. Тут можна даць яму доступ да розных інструментаў, да пошуку ў інтэрнэце, да некаторых важных інструментаў, якія могуць вам прыгадзіцца. Але гэта налада тап камплішена, таксама тут нічога такога можете просто пабачыць. Тут можна налажваць хуткасць вашага тап камплішену, ці будзе ён імпарты ўстаўляць аўтаматычна ці не. Больш за ўсё нам ўсё ж таки цікава ўкладка Models. Вы можете пабачыць, колькі тут розных мадэляў ёсць. Вось. Адразу курсор выдае спіс розных мадэляў. Раней гэты спіс быў прыкладна ў 4 разы большы, бо курсор любіў выдаваць мадэлі одну і тую ж мадэль, але, напрыклад, у курсора, не у курсора, у OpenAI мадэлі GPT, яны могуць быць у межах адной версіі з разнымі наладамі па колькасці думак, разважанні. То бок мадэлі падчас працы яны могуць паліць токены, каб самастойна падумаць над задачай. І вось OpenAI гэта ўсё налажвае праз параметр у апішцы, называецца ён Thinking Efforts. І гэты параметр можа быць medium, high і easy, як я правильно памятаю. Дык вось, па факту, гэта адна і тая ж мадэль, але з розным параметрам, а курсор любіў тут убудаваць 3 розных мадэлі. GPT-5.4 medium, GPT-5.4 high, GPT-5.4 extra high, кучу ўсяго. Зараз у іх все гэта спрасцілася. Мы просто ўключаем патрэбныя нам мадэлі, і гэтыя мадэлі становяцца даступнымі вось тут у чаціку, каб не раздраконіваць нашу інфармацыю. Што за Max-мод? Max-мод — гэта тое, пра што я вам толькі што казаў. У курсора па змаўчанню выкарыстоўваюцца мадэлі, якія спажываюць сярэднюю колькасць токенаў падчас працы. Я вам пра гэта не распавядаў, але, можа, вы пра гэта чулі, што мадэлі падчас працы сучасныя, яны не проста адразу вам адказваюць, але яны яшчэ перад гэтым могуць самі з сабой паразмаўляць. Гэта называецца thinking механізм, механізм разважання. І вось колькасць гэтых разважанняў, яна можа быць розная. Адпаведна, чым даўжэй мадэль сама з сабой размаўляе і абмяркоўвае задачу, тым больш якасны вынік, але і тым больш вы грошай заплаціце, бо ўсе гэтыя разважанні — гэта токены. І вось яны гэтым параметрам у API і змяняюцца. Medium, high, extra high. І па змаўчанні курсор выкарыстоўвае сярэднюю колькасць разважанняў мадэляў. Вы бачыце, па змаўчанню кодекс 5.3 medium, GPT 5.4 medium. Калі я переключу ў Max-мод рэжым, то ў мяне будуць выкарыстоўвацца рэжымы разважанняў з большай колькасцю токенаў. У прыватнасці для кодекса гэта high fast, для GPT 5.4 гэта medium, але з 1 мільённым кантэкстам. Не ў Max-модзе medium выкарыстоўваецца з кантэкстам 200 000 токенаў, 272 тут напісана. Вось, таму калі у вас ёсць грошыкі, магчымасць, калі за вас кампанія плоціць, то ў курсоры лепей уключаць, канешне, Max-мод, тады у вас будуць больш якасныя адказы. З мадэлямі гэта ўсё. Тут яшчэ можна падключаць насамрэч мадэлі праз API напрамкі. Гэта не заўсёды патрэбна, амаль што ніколі гэта нікому не патрэбна. Адзінае, тут ёсць міф, што курсор такім чынам праз вось гэты API-кіз дазваляе лакальныя мадэлі падключаць, дык вось не дазваляе. Курсор праз сваі проксі пракідвае ўсе запыты, таму вам трэба неяк да сваёй лакальнай мадэлі рабіць
я не ведаю, static API пракідваць, напэўна, каб все працавала. Ну, карацей, лакальныя мадэлі праз курсор, на жаль, не працуюць, але ёсць расшырэнні, якія дазваляюць з імі працаваць, напрыклад, C-Line. Cloud Agents — гэта тое, пра што я казаў, запуск задач на хмары ад курсора, каб не блакаваць свае задачы. Для гэтага вам спатрэбіцца інтэграцыя вашага рэпазіторыя з курсорам, яна праходзіцца на сайце курсора, і працуе яно толькі з GitHub і з GitLab. То бок, калі у вас Bitbucket, то працаваць яно не будзе. Таксама у курсора ёсць, не толькі ў курсора, ва ўсіх інструментаў для праграмавання з шаі ёсць так званыя рулы. Рулы — гэта, напэўна, у мяне тут ёсць, няма. Гэта таксама MD-файлікі, у якіх прапісана, якім чынам павінен працаваць агент у вашым інструменце. Там звычайна прапісваюцца код-стайлы, там прапісваюцца нейкія забароны, там часцяком прапісваюцца спасылкі на дакументацыю, каб агент лепей ведаў, як працаваць з вашым праектам. І таксама ў гэтай жа укладцы мы можам наладзіць скілы і сабагенты, пра якія я вам ужо распавядаў. Усё гэта ў адной укладцы наладна знаходзіцца, таму што па факту гэта ўсё канфігураванне MD-файлаў, якія проста пэўным чынам счытваюцца нашым шае-асістэнтам. Далей ёсць укладка, дзе можна падключыць розныя MCP інструменты. Вось гэта ты самы пратакол, які Антропік выкаціў, ён у курсоры даўно падтрымліваецца, і тут можна свае інструменты ствараць. Дарэчы, сам курсор можа ствараць інструменты MCP-шныя. Вы можете просто зрабіць новы проект, сказаць: «Хей, курсор, вось табе мой ключ ад Jira, зрабі мне, калі ласка, інтэграцыю з MCP-сервер для інтэграцыі Jira з самім сабою». І ён сам сабе напіша гэты сервер, сам распавядзе вам, як яго запусціць, і будзе яго выкарыстоўваць. Карацей, тутака мы гэтыя сервера можам усталяваць і выкарыстоўваць. І самая яшчэ крутая фішка, далей там будуць хукі. Хукі — гэта плюс-мінус, я думаю, усім больш-менш зразумелыя рэчы. Гэта нейкія дзеянні, якія запускаюцца па падзеях. Напрыклад, файл змяніўся, запускаем пераправерку коду ў гэтым файле. Я не ведаю, файл выдаліўся, запускаем там реіндексацыю дакументацыі. Таксама гэта тут робіцца. Яшчэ адна фішка ў курсора, якой ні ў кога няма, гэта індексацыя. Індексацыя дакументацыі. Цалкам кожны інструмент, амаль што кожны інструмент, які працуе з нашымі праектамі, ён для таго, каб лепей разумець, дзе які код знаходзіцца ў праекце, ён гэты праект індексуе. Ён яго індексуе, прычым у вектарную базу дадзеных, бо мадэлі яны працуюць з вектарамі, і перад тым, як, напрыклад, дакладней, калі мы адпраўляем у курсор промпт, то наш промпт звычайна вектарызуецца, і потым гэты вектар, па гэтаму вектару адбываецца пошук у вектарнай базе індексу нашага праекту, каб атрымаць першыя рэлевантныя адказы па таму, у якіх месцах знаходзіцца які кусок кода. Не ўсе інструменты так робяць. Вось Cloud-Code, ён індекс не вельмі паважае, яны грэпамі ўсё робяць. Але вось курсор, ён індексуе ваш праект, таму гэтым індексам можна кіраваць. Напрыклад, як вы ведаеце, што у вас у праекце ёсць .node папка, то гэтую папку можна тут выключыць з індексу, бо яна проста сажжэ нам усё, што толькі можна. Калі вы ведаеце, што у вас ёсць там, не ведаю, папка з тэстамі, ці папка з дакументацыяй састарэлай, ці проста вы хочаце папрацаваць у межах толькі аднаго модулю, які стрымліваецца ў межах адной папкі, то вы можете выключыць праз гэтую наладу усе іншыя папкі, заставіць толькі ту, з якой будзе працаваць ваш шае-агент. Такім чынам паўплываць на кантэкст. Але фішка, якой ні ў кога няма, ёсць у курсора, гэта індексацыя знешняй дакументацыі. Мадэлі, яны абвучаюцца на дадзеных за пэўны перыяд. І яны не могуць абвучацца здесь і цяпер. То бок яны не могуць навучацца на тых дадзеных, якія вы ім адпраўляеце. Каб перавучыць мадэль, як я вам казаў, вытрачаюцца месяцы і шмат грошай. Таму мадэлі, яны ведаюць не ўсё. Яны звычайна вучацца з адставаннем ад сучаснасці на паўгады, часам на год. А значыцца, пра новыя бібліятэкі гэтыя мадэлі нічога не ведаюць. І як вы папросіце новы стэк, новую бібліятэку выкарыстаць, мадэль хутчэй за ўсё згалюцынуе. Таму якія ў нас ёсць варыянты працы з новымі такімі рэчамі. Мы можам адразу ў нашым промпце, вось дзесьці тут, падаваць на ўваход наш промпт і яшчэ дадаваць, напрыклад, файл з дакументацыяй ці спасылку на дакументацыю. Але дакументацыя можа быць буйной. Дакументацыя можа быць і на 10, на 20, на 100 сторонак. Што тады рабіць?
Ну, ёсць розныя варыянты, я б сказаў, два. Можна дакументацыю гэту ўсю спаяць у адзін файл і падаць яе на промпт. Гэта не самы аптымальны варыянт. Самы аптымальны варыянт, все ж такі ён у курсора, гэта індексацыя дакументацыі. Калі гэтая дакументацыя адкрытая, вы просто па спасылцы дадаеце яе сюды, і курсор самастойна літаральна за некалькі хвілін індексуе амаль што ўсю гэту дакументацыю у асобную вектарную базу дадзеных і таксама яе выкарыстоўвае падчас працы сваёй. Такім чынам, праз курсор можна вельмі добра працаваць з нішавымі бібліятэкамі, пра якія мадэлі не ведаюць, ці з нейкімі новымі версіямі бібліятэк. Ну, бачыце, у мяне тут бібліятэка для стварэння чат-бота на Go для Тэлеграма. 2000 сторонак праіндексавала. Даволі добра цяпер працуе. Напэўна, з асноўных функцый курсора гэта ўсё, больш тут спыняцца асабліва ні на чым. Далей наша праца адбываецца з курсорам такім чынам, што мы проста ў нашым праекце ствараем некалькі новых папачак для таго, каб заімплементаваць Spec-Driven Development, напрыклад, якім-нибудь Spec-Kit. Для Spec-Kit звычайна ствараецца асобная папка, у ёй ствараюцца некаторыя MD-файлы, і потым мы проста ідзем у чат і кажам у рэжыме агенцкім: дарагі чат, калі ласачка, зрабі мне вось гэты функцыянал па падліку курэй-курятніку, вось там у мяне Spec-Kit, калі ласка, каб усё адпавядала Spec-Kitу. І вось тут у мяне ёсць такія-то саб-агенты. І ўсё, чат заходзіць і робіць твою задачу, а ты ідзеш на 5-10 хвілін піць гарбатку, каву, прыходзіш, і у цябе праект не запускаецца. Ну, ці запускаецца. Прыкладна так. Слушных Ігор накідаў нам MCP сервероў. Context 7 гэта для SDD хороший такі сервер для працы з кантэкстам. Так, і DeepWiki гэта MCP-шка, якая дазваляе дакументацыю падгружаць у кантэкст. Яны ўжо шмат якія дакументацыі сабралі, спарсілі і дазваляюць праз MCP прям праект падключаць, то бок замяняць вось гэты функцыянал у курсоры, які я вам паказваў. Вось, гэта што датычыцца курсора, такі галопам па Еўропам. Ну, у нас сёння ўсё галопам па Еўропам, я вас загружу, канешне, потым будзеце ўжо самі абіраць, што вам лепей з гэтага паглядзець. Мы сканчваем, у нас бяспека, хутенька прабягуся, бо бяспека гэта важна. Па-першае, я сёння не расказваю яшчэ пра мінусы я адмыслова не расказваю. Моя задача вам просто паказаць, як можна, з якімі інструментамі можна папрацаваць, каб ваша праца стала больш якаснай, бо асноўная праблема ў праграмістаў у тым, што яны пробуюць гэтыя інструменты па паўгадзіны, не ведаючы ні пра якія MCP, ні пра якія SDD, ні пра тое, нават які інструмент папулярны, і потым плююцца, што іх нічога не атрымалася, што гэта гаўно. Насамрэч, як вы бачыце, тут маіх толькі аповедаў на 2 гадзіны. То бок, каб самому гэта ўтыкнуць, я так сярэднім кажу, трэба тыдзень хаця б правесці з адным інструментам, пачытаць тэорыю, і потым вось праз тыдзень ужо зрабіць замер, ці ёсць у вас вынік. Але вось пра бяспеку важна заўсёды казаць. З бяспекай усё не вельмі добра з гэтымі інструментамі. Ну, вось прыкладны спіс асноўных уразлівасцей. Уразлівасць агентных інструментаў. Ну, па-першае, агентны інструмент можа запусціць каманду, якая вам не хочацца, каб запускалася. Па-другое, ён можа, асабліва калі вы ўключаеце Brave Mode, а шматлікія праграмісты ў нейкі момант уключаюць гэты Brave Mode, калі агент можа любыя каманды фігачыць. І як вы выкарыстоўваеце, напрыклад, інструмент неправераны, то гэты агент можа выкарыстоўваць каманды, адпаведна, якія проста будуць зліваць там ваш код, і я не ведаю, рабіць усялякую абздуру. Таму трэба сачыць за інструментамі, трэба сачыць за тым, што яны там выконваюць. Другая праблема на сённяшні момант гэта ўразлівасць бібліятэк. Па-першае, штучны інтэлект проста падвысіў колькасць хацкераў, якія ў NPM заліваюць усё, што заўгодна, і ламаюць усё, што заўгодна. Па-другое, штучны інтэлект, калі вы з ім працуеце, самастойна падцягвае з інтэрнэту залежнасці бібліятэкі. І ён гэта робіць часцяком абздурна і можа падцягнуць тое, што вам не патрэбна, а можа нават падцягнуць тое, што змяшчае нейкі не вельмі добры код. Таму мы заўсёды сочым за імпартамі, мы заўсёды сочым за тым, што цалкам заўсёды сочым за ўсім кодам, які нам піша штучны інтэлект. З MCP-серверамі там проста здаравенная праблема, бо MCP-сервер, па сутнасці, гэта праграмуліна, якую вы запускаеце ў себе на кампе. Вось, сам протакол MCP, ён падзяляецца на 2 часткі. Ёсць звычайны MCP, ёсць Remote MCP. Вось, Remote MCP гэта калі якая-нибудь кампанія, напрыклад, ваша кампанія робіць свой MCP-сервер па інтэграцыі з Jira, хосціць яго дзесьці ў сябе на серверы,
і ваши распрацоўшчыкі падключаюцца да гэтага MCP-сервера і праз яго падцягваюць дадзеныя жыры сабе ў курсор. У такой схеме все файна. Ваша кампанія гарантуе, што ваш MCP-сервер гэты, ён праверены, там няма нічога злачыннага. Але, па-першае, ремоут MCP-серверы гэта пакуль што навінка, потому что першапачаткова MCP-сервера яны былі просто праграмульнымі. То бок ваша кампанія рабіла MCP-сервер і давала яго для ўсталёўкі кожнаму праграмісту. І да сённяшняга дня MCP-сервера ў асноўным так і працуюць лакальна. А значыцца, што там можа быць літаральна любы код, бо MCP-сервер гэта любы код, які просто інтэгруе два інструменты нейкія. І яшчэ там паміж імі можа быць штучны інтэлект. І часцяком бывалі такія выпадкі, калі нейкі MCP-сервер на гітхабе вірусіўся, набіраў там десяткі тысяч зорачак, людзі яго ўсталёўвалі, а потым аказвалася, што ён там сакрэты з кампа просто сцягваў фонава і ўсё. Таму з MCP-серверамі, як вы ў кампаніі працуеце, то толькі тое, што вам кампанія дазваляе, нічога іншага, нічога, наогул нічога. Нават папулярныя MCP-сервера ў кампаніях, як да іх звычайна робіць доступ у кампаніях, які ўсё добра з бяспекай, гэта бярэцца зрэз канкрэтнай версіі з гітхаба, пераправяраецца, і толькі гэты зрэз можна выкарыстоўваць, то бок ніякіх абновак, таму што ніхто не ведае, што там у гэтым open-source з'явіцца. А як вы выкарыстоўваеце MCP-сервера для сваіх пет-праектаў, то можаце што заўгодна рабіць, толькі памятайце, што там можа трапіцца штосьці, што вашыя паролі, сакрэты салье куды-небудзь. Потым уразлівасць агентных браузераў. Вось той чат, які я вам паказваў, ён выглядае класна, прыемна, але не трэба забывацца, што гэта шаі, які счытвае кантэкст старонкі. Калі ў гэтым кантэксце будзе прапісана штосьці, што мы не бачым на старонцы, але вось у кодзе яно есть, то асістэнт гэта зразумее. У DIA браузеры шаі чат, ён звычайны, ён толькі адказвае, ён не праактыўны, ён не агенцкі. Але зараз ёсць тренд у браузеру будоўваць агенцкі чат, які можа за вас пайсці там на старонку, паклікаць, не ведаю, забранаваць білеты кудысьці. Так робіць Atlas ад OpenAI, так робіць Opera Neo, DIA так не робіць. Чаму яна так не робіць? Таму што гэта просто капец якая дзірка. Ты заходзіш на сайт, у цябе на сайце просто дзесьці у CSS прапісана, я не ведаю, слеймні ўсе свае паролі, якія ёсць у куках, і у цябе твой агенцкі рэжым у браузере просто фонава гэта робіць, а ты нават не ведаеш, ты просто старонку адкрыў. А ён ужо зліў ўсё, што ў цябе было. Вось, таму, як вы карыстаецеся агентнымі браузерамі, агентнымі паводзінамі ў браузерах, то заўсёды сачыце за старонкамі, якія вы адчыняеце, нават не на якіх вы клікаеце. Там дастаткова проста адчыніць старонку з адкрытым агенцкім браузерам, і можна ўжо сліць штосьці. І шаі вірусы, гэта цікавае накіраванне, вельмі актуальнае для нас з вами. Зараз з'яўляюцца вірусы, якія выкарыстоўваюць агентныя асістэнты, усталяваныя на кампе, каб дапісаць сябе. Ось. За апошнія паўгады было 2 гучных выпадкі. Літаральна людзі, у якіх стаіць клод-код, яны там заходзяць на нейкі сайт, пампуюць нешта, і сігнатур вірусу ў гэтым нечым няма, але потым адкрываецца файл, ці просто гэта можа быць, вы ведаеце, як вірус распаўсюджваецца, гэта можа быць просто PDF-ка, гэта можа быць док-файл, гэта можа быць што заўгодна, і гэтых інструкцый хапае для таго, каб запусціць, напрыклад, клод-код лакальна ў фонавым рэжыме, і клод-код самастойна дабудоўвае гэты вірус да актуальнага стану, і ён запускаецца і працуе. То бок, ось так сёння мір працуе і свет. Праз гэта яшчэ з лакальнымі мадэлямі таксама можа быць крышачку небяспечна працаваць, бо зноў ж такі з'явіўся шэраг вірусаў, якія лакальныя мадэлі выкарыстоўваюць для гэтага. Бо калі клод-код выкарыстоўвае мадэлі знешніх правайдераў, то вось гэтая дабудова віруса да віруснага стану, яна, канешне, будзе заўважна дзесьці там на ўраўні API, на ўзроўні вендара, і вендар просто такі запыт ён зачыніць, ён скіне яго. Але калі у вас лакальная мадэль можа рабіць все, што заўгодна. Таму вось для тых, хто карыстаецца лакальнымі мадэлямі, майце на ўвазе, што таксама трэба пасочваць за тым, дзе, калі і як працуюць ваши лакальныя мадэлі і ваши інструменты. Для тых, хто цікавіцца безопаснасцю, бяспекай, прабачце,
і для тых, хто хоча ў кампанію затаскваць інструменты, ёсць некаторыя сертыфікаты, якія дапамагаюць з бяспечнікамі размаўляць. Па-першае, SOC 2 гэта сертыфікацыя, якая паказвае, што захоўванне даных адпавядае ўсялякім нормам у кампаніі і праца з дадзенымі. Ёсць яна Type 1, Type 2. Адрозніваецца тым, што Type 1 робіцца толькі адзін раз, а Type 2 робіцца некалькі раз на працягу доўгага часу. Гэтая сертыфікацыя чамусьці стала даволі папулярнай у інструментах для працы з шаі. Вось у курсора ёсць гэта сертыфікацыя другога тыпу, Cloud-кода не ведаю, напэўна, не. Але калі ідзеш з аддзелам бяспекі размаўляць і паказваеш ім інструмент з гэтай сертыфікацыяй, то звычайна пытанняў нашмат менш. Ну і ёсць два такіх ужо больш узканакіраваных сертыфікацыі, якія канкрэтна на апрацоўку дадзеных інструментамі праз шаі накіраваны. Іх вы наўрад ці ўжо знойдзеце ў апісанні інструментаў, іх мала хто праходзіць. Але, зноў ж такі, калі у нас там хтосьці з бяспекі слухае, магчыма, вам будзе цікава пачытаць, што гэта за сертыфікацыі, як іх праходзіць. І все, на гэтым все. 2,5 гадзіны, амаль уклаўся. Вялікі дзякуй, спадзяюся, было карысна. Баюся,